Так я ўжо на палову прыйшоў. Я ж паўгадзіны гуляў. Гульніш так працуюць, так? Пішам. Карацей, Зельда ваша, канешне, мяне не ўразіла. Чаму? Таму што не Геншын, таму што нема вайфу? Таму што гэта Геншын, а толькі дрэннейшы. Не такі яскравы. Не такі яскравы. Там часцей здыхаеш у Зельдзе. Там больш дрэнная графіка. Ну, гэта, напэўна, таму, што мне на тэлефоне крыху палепш экран, чым на Nintendo. Але глядзіцца яно хужэй. Ой, зараз да Польшы поедзеш. Ну, то так. Не, ну я ж распавядаю, якія ў мяне ўражанні першыя. Ты ж зараз не по інтэрнету, ты не по інтэрнет-включэнню з намі, ты з намі фізічна. Ну, глядзі. Ты ж бойся, тут двое могуць адпіздзіць. Не, я за Геншына, я цалкам за Геншына. Графон хуже, графон дрэнны. Ты ў Геншын гуляў? Нет. Ну вось, калі ты прыйдзеш, ты пабачыш, што там бедны графон. Ну слухай, тут яшчэ можна глядзець з таго боку тое, што стылістыка Геншына і стылістыка больше Зельды... не мэшная ў Геншына. Так. Але гэта не замінае ніяк. Геншын, ён такі больш контурны, такі вось контуру яго прям цудоўны. Ты маеш на ўвазе па графіке? Так. Ну яна там цалкам лепшая. Ну, а Геншын, а Зельда яна такая шэрая такая вось. Карацей, я пагуляў паўгадзіны ў Зельду, я пагуляў тыдзень амаль, ў Геншын, я могу сказаць, што я бы да Геншына вярнуўся. Так, мабыць, каштавала пагуляць у Зельду тыдзень? Ну, ведаеш, я памятаю, што ў Геншыне я за 10 хвілін цягнуўся. Ну, таму што мусоў? Не. Ну, не мусоў, это не мусоў, ты што? Такі жанр. Можа быць, трэба тут пагуляць таксама крыху дольш. Потому что я яшчэ там і мір не адчыніў нічога, можа там з'явіцца. Ты ж татуэрэл не прайшоў даже. Я нават не ведаю, што гэта татуэрэл. У Геншыне мне кажуць, што вось гэта татуэрэл. Вось ты скончыў татуэрэл. Таму што гэта цалкам геймплейная гульня, дзе цябе не ведуць за руку. Цябе просто выкідваюць у адчынены свет, такі... Ну, ты разумееш. Геншын, ён больш фрэндли плеер. Таму все людзі гуляюць у Геншын. Што там гэтая Зельда 37 мільёнаў продажай, такое? Хто гэта людзі? Я ўгуль не разумею, як можна было 37 мільёнаў раз прадацца, каб усе гэтыя 37 мільёнаў на Геншын перайшлі. Гэта, канешне, цуд. Мне здаецца, галоўнае, хто набываў Зельду, гэта распрацоўшчыкі Геншына, якія цалкам усе механікі слябздзілі. Ну, карацей, не ведаю, я чуў пра Геншын як пра гульню там... Дзіцячую? Не дзіцячую, не пра Геншын, прабач, а пра Зельду як нейкую стаўпавую гульню на Nintendo. Я не гуляў ні ў Nintendo, ні ў Геншын. Ось я ўзяў цябе на Nintendo і крыху расчараваўся, напэўна, нават не з Зельды, а з якасці экрану ў Nintendo. Ну, ты слухай... Не тое, што расчараваўся, так, 2017-16 года. Не расчараваўся, а быў здзіўлены. Ну, я думаў, што там будзе нешта значна лепей майго тэлефона, але мой Google Pixel, ён выдае лепшую карцінку. Ваш Google Pixel. Мой 14-й iPhone выдае лепей карцінку. Ну, гэта просто завышаныя, як это ажаданні, скажем так. Ну, так. Трэба гуляць, Тебе трэба было паспрабаваць Super Mario Odyssey. Не, ты просто не ведаеш. Я ведаю, што трэба было паспрабаваць, чтобы дакладна спрацавала. Что? Ось Марио, не ведаю, дакладна спрацавала Д'Ябло другое. Таму што ад Д'Ябло ты не чакаеш графла нейкага моцнага. Так. Но любіш усім сардэчкам. Я, дарэчы, на Nintendo Switch прайшоў другую Д'Ябло раза 3, мне здаецца. Я набыў у дзень выйсця, і было просто шыкоўна. А ты гуляў з новымі? Я адразу гуляў з новым графлом, а потом переключыўся на старае графло, таму што мне так больш падабаецца. Чуваецца розніца на Nintendo? Не, нібыта гуляеш вось у тую самую Д'Ябло. Не, я маю на увазе паміж графікай рэмастера і старый. Канешне. Так. Не, там же адразу у наладах можна зрабіць сабе, з якім графлом ты хочаш гуляць. Ну, просто тут же экран не вельмі вялікі. Я думаў, што і без рэмастера тут графло нармальнае будзе. Добрае. Ну, тут... Ну, карацей, Нінтэнка, яна прышпільная, канешне. Гэтыя джойстікі, якія можна адшапіць, паставіць, пагуляць там. Гэта вельмі зручна, калі куды-небудзь едзеш, таму што вось там, напрыклад, у самалёце у цябе ёсць 3 гадзіны, ты якога-небудзь ведзьмара запусціў, цябе вельмі добра, таму што час карыстаецца вось ізі. Я калі жыў у Менску, а моя дзяўчына жыла ў Вільні, я кожныя выходныя катаўся сюды, памятаеш, былі паезды з тэхнікі з Менску, якія там кожны дзень у 19:40 адходзілі. І я кожны раз, я не ведаю, колькі я гулін так прайшоў за год.
пакуль я катался, але вось для мяне цалкам дарога у Літву асацыіруецца з тым, што я гуляю Nintendo Switch. Ну глядзі, калі шчыра казаць, гэтая кансоліна канкуруе з маім тэлефонам. Ну так, это мабільнае железо і все такое. І так, калі там адкінуць, я не ведаю, ось на тэлефоне есть Геншин, про які мы казалі, там ёсць Зельда. Геншин мне пакуль тут больш падабаецца, я працягну, напэўна, гуляць у Геншин. Навошта набываць кансоль, ну калі есть телефон, пакуль што непонятно. Ну, разумееш, Switch, яна такая кансоль, што калі ў цябе, напрыклад, ёсць сапраўдная кансоль, ну, сапраўдная, я маю на ўвазе Xbox ці PlayStation, ці ў цябе добры ПК, табе трэба набыць Switch проста, каб пагуляць у нейкую індюшаціну, цікава. А на телефоне ты гэтага не можаш зрабіць, таму што там іх няма. Так. Все. Ну, вось гэта... І як мінімум на телефоне, даже калі ёсць тая ж індюшаціна, напрыклад, я заўсёды гуляў і Dead Cells ёсць на телефонах, але просто незручна гуляць на экране. Ну, джойстикі, так. Таму што стікі гэта больш прышпільна. Па-першае, так, гэта памеры экрану. Гэта зручна, яна маленькая. Ось тут пра памер экрану я бы скіпануў, таму што раздзяляючая здольнасць на телефоне шмат лепей. Там я бачу... Но ты пагуляў такі ў одну гульню. Так гэта ж не зменіць таго, што я бачу там пікселі. Я адвык ад таго, што я бачу пікселі на прыладах. Ты кожны раз бачыш піксель? Не бачу. Я кожны раз, калі бераш яго ў рукі, гэта Google піксель. Навошта ты яго набыў, чаму не iPhone? Ну так, ты соскакваеш з тэмы, да? Так. Switch добра, чаму піксель? Мы уже вырашылі, што Switch вельмі добрая кансоль, трэба кожнаму набываць. Я б набыў, але не чакайце ад яе нейкіх звыш штукенцый. Конечно. Я поэтому тебе раю. Добрая кансоль для ўваходу чалавеку, які ніколі не гуляў у гульні. Так. Это лепшая кансоль, каб уходзіць у гульню. Ты набываеш сабе нават Switch Lite, які каштуе там 250 максімум еўра. Можа, нават меней, я зараз бачу знижкі. Хлопцы, байцеце вы мяне. А чаму нельга ўхадзіць у гульні з тэлефона? У якія гульні ты водзіш з тэлефона? У Геншин? Геншин Impact, Fortnite, PUBG. Fortnite нема. Ой, ну зараз нема. PUBG, все што заўгодна. Танкі, блин, ты ж. Ну, ладно, танкі. Які гульні вам не хапае на тэлефоне? Ведьмара. На К750 яшчэ я памятаю. Диабло. Ладно, все уели. Добра, конечно. А Skyrim? Ну, тут яшчэ раз занесці то договор, то грошай, каб там быць Skyrim. Я уже не ведаю, колькі раз я набываю Skyrim. Калі мы кажам пра ўваход у гульню, то Skyrim не патрэбен, таму што ёсць Genshin, некалькі другіх тайтлаў. Это ж об адным і тым жа. Ну, гэта крыху розныя рэчы. Калі кажам пра Diablo, ёсць зараз памятаю, згадаю, Pillars of... Ой, не Pillars of Eternity. Eternity, так, яна так называецца, Eternity, наколькі я памятаю. Гульня для андроіду, можа і нават для айфону, якая па якасці Diablo не уступае. Таму ёсць я гульня. Памятаю. Я зразумеў. Pass of Exile. Pass of Exile, так само. Яго хочуць зараз выпусціць на тэлефоны. Так, яны выпусцілі трейлер. І то так. Ну, Diablo Immortal ёсць таксама на тэлефон. Ёсць добрыя шутаны. Ну, то бок, не ведаю. Там больше экран, так, там лепей гуляць. С кропкі гледжання того, што просто картинка большая. Там есть джойстики. Ну, і табе ж зручней, калі ў цябе пальцы не перакрываюць палову экрана. Ну, гэтаму прыстасоўваешься. Але вось тое, што там няма якіх-нибудь паведамлений, напрыклад, гэта, канешне, вялікая штука. Я маю на ўвазе, што ты тэлефон выключыў, палажыў і просто гуляеш, і ніхто цябе не чапае. Напэўна, з гэтай кропкі гледжання. Ну, і да тэлека яна ж падключаецца, да тэлевізора. Так. Я не ведаю, ці карыстаецеся вы гэтай опцыяй. Ніколі. Я карыстаўся. Раз у ніколі. Я калісьці, калі ў Менску жыў, я карыстаўся, я Зельду праходзіў на тэлевізары. Але потым я зразумеў, што для мяне вось Nintendo Switch гэта цалкам партатыўная кансоль. Таму што мне вельмі падабалась моя PSP, у мяне таксама была Nintendo 3DS, ну, 2DS XL. І для мяне вось фармат партатыўных гулень ён мне вельмі падабаецца, таму што ну зараз гэта не так, таму што адбыўся коронавірус, потом адбылася рэлакацыя ў Літву, і я зараз не так шмат шпацырую па свеце, колькі я шпацыраваў раней, колькі я вандроўнічаў. І я зараз не так шмат гуляю, але раней вось пры ўсіх пераездах, пры пералётах Nintendo Switch гэта топ-1 рэч, якая заўсёды са мной была. Ну, тут яшчэ трэба разумець, што вы ж геймеры, так? Вы гулялі да гэтага на кансолях. Так. Я в кансолі не гуляў. Напэўна, Вадим не гуляў. Я так само. Switch гэта была моя першая кансоль яго. Ну окей. Ну для тых, хто гуляў, мне падаецца, што яшчэ джойстикі таксама вялікі плюс,
потому что ты да іх прызвычайваешься. Конечно. Я як не гуляўшы, я джойстикі ўзяў, да так прышпільна, так добра, так зручна, але на тэлефоне таксама можна. А калі ты уже, напэўна, прызвычаюся да нармалёвых джойстикаў, табе там на тэлефоне гуляць, лепш аб сцену гэты тэлефон і пайсці на Nintendo пагуляць. З гэтай кропкі гледжання можа быць. Ну, можна заўсёды набыць прыладу, якая з джойстикамі для тэлефона. Ой, ну, ведаеш, я не ведаю, геймпад такі. Ну, карацей, я б набыў, але я ведаю, што яна ў мяне будзе проста ляжаць, я буду гуляць яе раз у год, напэўна. Ну, але з якой асалодай? Так. Напэўна, так. Ты ж сабе не набываеш якія-небудзь там дарагія рэчы, каб імі кожны дзень карыстацца? Да, конечно, ніколі. Ніколі? Google Pixel. Колькі каштуе Google Pixel зараз? Мне здаецца, як iPhone каштуе. Не, менш. Менш? Калі параўноўваць з новым айфонам, ён каштаваў на старце 1000, у меня максімальная камплектацыя, прошка здаравенны, $1200, напэўна. Ну, больш, чым плюс iPhone 14 плюс. Што? Таму што ён каштуе 900 евро. Здрасце. Дзе ты яго за 900 евро бачыш? 1120. 1120. Гэта ж не максімальная камплектацыя. Максімальна каштуе 1600. Ну вось, а гэта максімальная 1200 і зараз яшчэ дзешавей, тому што я пакупаў у самым пачатку. Але я не ведаю, максімальна там на 1 тэрабайт. Гэта ўсё з Dynamic Island'ам, які выглядае просто... Ну, чакайце, можа... Так сабе. Я вам, можа, ганю. 1100 стоит. Так, ладно. Ці 1200. Ну вось, я гляжу, не ведаю, нейкі ваш літоўскі сайт, 960, 1100, ну так, 1100 евро моя комплектація зараз каштуе. 1100 евро за андроідовскі телефон. Так ён жа нічым не хужэйшы за ваш айфона. Так, але скажы мне гэта праз 2 гады. Я табе могу зараз сказаць, у мяне ляжыць Xiaomi Mi 9T Pro, які быў у мяне 4 гады. Xiaomi. Ён зараз нармалёва працуе. Я яго змяніў толькі таму, што ён... Мабыць, я тэлефонны расіст. Ты не тэлефонны расіст, ты просто калі апошні раз Android тыкаў. У мяне быў Huawei P20 Pro калісьці. Я не памятаю. Года 4 таму. Больш. Мне здаецца, год 2017, калі ён выйшаў. Я ім пакарыстаўся не вельмі шмат і просто набыў сабе новы iPhone. Ну, справа ў тым, што старыя андроіды, можа, і паміралі за 2 гады. Ну, ён паміраў за 2 гады, таму што ім карысталася мая мама, і яна вельмі незадаволена засталася. Ёсць велізарная розніца, ён не памірае за 2 гады, ён засіраецца за 2 гады, як вінда, напрыклад. Ты можаш зрабіць хард-рэсет ці перапрашыўку, ён у цябе будзе лётаць. Яшчэ 2 гады. Ну, навошта? А з айфонамі ведаеш, што адбываецца праз 2 гады? Ну, батарэйка. Батарэйка бух, і ён цябе ці у мусорку, ці змена батарэйкі. Ну так. Ён памірае натуральна. У мяне ў маім апошнім андроідзе просто батарэя здулась. А, ў андроідзе нават? Так, і задняя крышка просто адвалілася. Ну, колькі яму гадоў было? Да, не, слухай, было гады 4. Ну, айфоны хварэюць часцей гэтай праблемай. То бок Android... Я не ведаю, я вельмі шмат карыстаюся уже айфонамі, і у мяне ніколі ніякіх праблем. Ну, я гэта да таго, што... Айфон памёр толькі потому, што я яго утапіў. Я яму не дал прасохнуць і паставіў яго на ладоўню. І з-за гэтага у мяне згарэў экран. Так бы ён служыў да сіх, і ўсё б з ім было добра. А колькі яму гадоў было? Гэта быў iPhone XR, я яго браў на старце. XR, зразумела. Ну, карацей, я б сказаў, што зараз пойнт таго, што Android неяк больш тупіць, памірае хутчэй, чым айфонаўскія тэлефоны. Не, зараз пачалі срацца за айфоны супраць андроідаў. Зараз у нас выйдзе макі супраць вінды, супраць Linux. Слухайце вар'яцтва якое. Гэты барадаты дзядзька. Ой, бля. Набыў сабе MacBook. О, ты распачынаеш тое, што не скончыш, хлопча. І усталяваў сабе туды вінду. Сур'ёзна? Не, ну гэта не так. Ну, гэта ж не так, што я набыў сабе Mac і знёс адтуль аперацыёнку і паставіў вінду. Ну так не працуе, гэта вельмі складана, ці нават нерэальна зрабіць. Паралелс праграма, віртуалачку, якой стаіць вінда, якую я карыстаю вельмі часта, таму што мне там трэба і па працы карыстацца, і не па працы. Але абсурд у тым, што я набыў Mac, я ім карыстаюся, і ў мяне ў ім стаіць ліцэнзіённая вінда, за якую я плачу. Я яшчэ плачу за віртуалку $100 на год, каб гэтую вінду запускаць. Кайф. Вар'яцтва. Ну, гэта Макі. Макі, яны... Я не... Не, ну, слухай, Mac, гэта цудоўны. У мяне, калі мой Acer зламаўся, я такі, ну, трэба Linux паставіць.
Я пачаў усталёўваць Linux, дзесьці факапнуўся, і ён у мяне просто перестаў запускацца. На этапе грубо даецца. І мне Лёш такі, набудь сабе MacBook. Я такі, ну паспрабую. З MacBook'ам няма праблем. Так, Ввогуле ніякіх, ні апаратных, ні праграмных. І гэта падкупае. З айфонам няма праблем. Але гэта не падкупае, таму што з сучаснымі андроідамі таксама няма праблем. Ну, я не ведаю. Ведаеш, просто у мяне такая тэма, што у мяне ёсць экасістэма, і мне заўсёды зручна, таму што я набываю сабе iCloud, у мяне ўсе працоўныя праекты ў iCloud, я малюю на iPad'е, і ўсе праекты складаю. І у мяне ўсё ў адной экасістэме, і мне вельмі падабаецца таму, што я, напрыклад, з таго же Procreate выдзіраю PSD-шку, закидываю ее сабе на комп, дамалёўваю ее на кампе, і гэта происходит ўсё ў адзін клік. І мне вельмі зручна з-за гэтага, таму што я вось там, напрыклад, мне трэба заліць PSD-шку на телефон, каб каму-небудзь там, напрыклад, скінуць. І гэта ўжо незразумела, як рабіць, там, напрыклад, толькі праз той же Telegram. Я заліваю яго ў Telegram, потым з андроідаўскага мабілы падлучаюся, спамповую, далі нешта раблю. Вось мне гэта не падабаецца, таму я не карыстаюся андроідамі. Мне падабаецца, што ў мяне заўсёды ёсць некая экасістэма. Мне падабаецца тое, што я падлучаюся з тэлефона да Wi-Fi, потым, калі мне трэба падлучыць комп, мне не трэба нічога рабіць, таму што ўжо аўтаматычна ў мяне падсасался пароль. Вось у гэтым пляне. Вось чаму мяне падкупае Макаць, вось чаму мяне падкупае... Колькі разоў у жыцці ты падлучаешся да новага Wi-Fi двумя прыладамі? Ну, слухаю, улічваючы тое, што я змяніў сваё месца жыхарства. Так, было два, як мінімум. Таму з гэтай кропкі гледжання шмат гэтых бонусаў яны адвальваюцца. Ну, то бок яны вельмі рэдка выкарыстоўваюцца, каб на іх звяртаць увагу. Там наконт перабрасывання файлаў, ну, тут кожны сам вырашае. Я выкарыстоўваю даўным-даўно Google Drive, ён адвязаны і ад Android, і ад Вінды, і ад Apple. Таму я магу па ўсіх сваіх прыладах, на ўсіх абсалютна пляцоўках, аперацыйных сістэмах гэта выкарыстоўваць. То бок, калі ты сядзіш толькі ў Apple-овскай інфраструктуры, гэта удобна, гэта круто. Калі ты пераходзіш на другую інфраструктуру, то гэта боль балючы. Калі ў цябе нешта ў гэтую інфраструктуру ўключаецца знешне, гэта боль балючы. Ну, мне просто нічога не трэба. А ты ж разумееш, што гэта маркетинг табе кажа? Так, конечно. Яны просто зрабілі з цябе крыху зомбі. Пераплачвае за яблыка. Не, у гэтым есть плюсы. Гэта удобна, як гэта па-беларуску заказаць. Зручна, гэта вельмі зручна. Але як толькі ты заходзіш адтуль выйсці, па розным прычынам, табе будзе вельмі больно. Вельмі больно. Ну, мне здаецца, што я ўжо і не выйду. Пакуль Apple будзе існаваць, я не выйду адтуль. Ну, калі так, то добра. Вось. А так, ну, дорага. Все ваши девайсы купляць гэта дорага. Я Android обновляю раз на 2, 3, 4 гады. Я так само. Тебе няма андроида? Не, я обновляю телефон и ноутбук раз там, 4-5 год. Ну, табе трэба обновлять и телефон, и ноутбук, и наушники, и часы какие-нибудь, яшчэ что-нибудь. Так тебе тоже. А мне только телефон. Ну, потому что у тебя больше ничего нема. А мне не трэба, мне не навязывая компания хотелки. И калі я хочу себе часы, я покупаю себе Xiaomi, якія каштуюць $16. Ну, калі мне патрэбны часы, я набываю себе Casio Classic. Каб яны просто час показывалі мне. А я хочу сабе G-Shock набыць. Ну, то так. Ну, я за звычайныя гадзіннікі. Ну, я зразумеў. Так. А глядзі, калі нешта выходзіць вельмі крутое з экасістэмы, не з экасістэмы, напрыклад, там выходзіць супер-пупер круты телефон, які дакладна лепшы, чым любы iPhone. Ну, пакуль што мы такія не можам назваць дакладна. Няхай будзе nothing. Не, гаўно. Хай будзе піксель. Ну, напрыклад, выходзіць што-небудзь лепшае за iPhone ці за там MacBook. Ну, не частка экасістэмы. І ты ж не купіш, ты ж не набудзеш гэта. Таму што ўсё, ты за зраду кампаніі Apple адсекаеш сабе пальцы і ідзеш набываць новы телефон. Ну так. І ўсю экасістэму выбрасываеш да халеры, таму што яна перастае працаваць, і ў цябе ломка просто. І потым плачаш. Но мне здаецца, што так і должен працаваць маркетинг, ён цябе парабашчае. Я не люблю привязвацца да бренда. Вось мне не падабаецца гэтая ідэя. Гэта як нейкі таталітарызм, манаполія, якая там існуе у нейкім выглядзе ў нашай краіне. З боку улады тое ж самае з боку карпорацыі адбываецца. Паашчайце, калі ласка. Тебе трэба кіберпанк пагуляць. Не паашчайце, а дакладна. Як гэта кажуць. Вось Rodecaster у нас зараз пульт на стале стаіць, так? Для запісу гука. Яны другую версію выпусцілі, і ў гэтай версіі падтрымліваюць сваіх канкурентаў.
Шура. Там можна мікрафон, наладны мікрафона выставіць па дэфолту. Вось, гэта выдатна. Я не хочу сидзець у экасістэме як нейкі адэпт. Ну просто у сферы аўдыаабсталявання там крыху іншая атмасфера. Ну, я не бачу нікога кармера хто б так рабіў таксама. Хаця я не тое, што там і моцна разбіраюся. Але вось не хапае гэта Apple. Калі б яны былі больш лагодныя да сваіх канкурентаў, шыкоўна. Мне здаецца, трэба сказаць прывітанне, так што прывітанне сябры та сяброўкі, гэта першы гікаўскі 27 выпуск. Хацім вам нагадаць, што у нас ёсць вельмі цудоўны тэлеграм-канал, на які можна падпісацца, там ёсць цудоўныя навіны на гікаўскую тэматыку. Са мной у студыі Вадзім сёння. Прывітанне, Вадзімка. Прывітанне, Лёшенька. Віталька. Таксама з намі Лёха Картыннік, IT-барада, прывіт. Вітанкі. Як бачыце, яны ў нас прычоскамі не паўтараюцца. Ніхто. Трэба растлумачыць, я просто з дрэдамі, Вадзім хіпстер. Так, коротка стрыжны, а Лёха ўвогуле лысы. Мне волосы на бороду сползли просто. Вот, что, у нас конец года, 2022, давайте коротко об 2022. Гаўно і просто гаўно. Я не ведаю, што з гэтым рабіць, і, канешне, няхай он сканчаецца, спадзяёмся, што ў 2023 будзе лепш, але, як мы ведаем, будзе працяг. Мне здаецца, што мы жывем у 2020.3. Ага. Версія 3. Вось, што, давайте сёння абмяркоўваць тыя падзеі, якія адбыліся за гэты год, самыя такія запамінаючыся, самыя галоўныя, і акрамя, канешне, вайны, таму што слава Украіне, па-першае. Героям слава, жыве Беларусь. Жыве вечна. Обязательная, абавязковая частка скончылася, можна пачынаць. Слухай, а мы ж выйдзем у 23-м годзе, так? Не, мы выйдзем заўтра. Заўтра? Заўтра. Выдатна. Так што можаш твои віншаванні сказаць нейкія. Віншую ўсіх з тым, што вы слухаеце гэты выпуск. Так. Слухай, ну, для мяне, я для себя зазначыў некалькі поінтаў. Для мяне адно з галоўных такіх падзей гэта было тое, што Adobe набыла Figma, таму што мне вельмі падабалася тая тэма, якая Figma толкала пра тое, што дасіх не Adobe, а цяпер Adobe. Блин, а чаму не падавалася, што іх набыў Microsoft? Не Microsoft. Microsoft набыў Activision Blizzard. Точняк. Так. Вельмі падобнае. Я памятаю, як все паўгады таму шуткавалі наконт таго, жартавалі, што вось Figma ніхто не выкупіць, яны ж нават пішуць, што мы не Adobe. Як так атрымалася? Я вось не ведаю. Ну, мне здаецца, па-першае, для Adobe Figma гэта самы моцны канкурэнт, які існаваў. І, канешне, просто грошыкі робяць сваё. Грошыкі робяць сваё. Мне здаецца, здесь тая ж самая тэма, як Илон Маск набываў Twitter, і гэты поінт у мяне таксама ці што ёсць. Але Илон Маск же просто прыйшоў у Twitter і сказаў: вось вам вельмі шмат грошай, і я вас набываю. Аддай. Канешне, бывае такія камерческія прапановы, ад якіх нельга адмовіцца. Вось калі к цябе прыйдзе нехта там, хто-небудзь. Слухай, нехта к цябе прыйдзе, і такая 3000 еўра. Адна інтэграцыя. Я скажу, у меня дорожэй. 3,5 еўра за інтэграцыю нехту, гэта дёшава. У нехту. Ну ладно, не буду Стёпу абяляць. Карацей, гэта розныя сітуацыі, Маск і Figma, потому что Маск просто забіў гэта, ну, окей, по приколу. Можна сказаць, што по приколу. Гэта, але розніца ў тым, што Twitter для Маска не канкурент, а Figma для Adobe канкурент. Так. І з кропкі гледжання гэтага можна падумаць, што Adobe просто скупае Figma, каб паставіць на ёй крэст. Ось што вы думаеце на гэты конт? Слухай, у Adobe ёсць XD, які тая ж самая Figma, якая таксама для распрацоўкі інтэрфейсаў. Я не ведаю, ці працаваў то XD ці не, але XD лайно. І я не ведаю, мне здаецца, што Adobe больш паставіць крэст на XD. Ну, тады з такога боку, што яны ім зараз, калі яны выкупілі Figma. Ну, мне здаецца, яны яго далей распрацоўваць не будуць. Вось ёсць добры софт, а ў нас софт лайно. Таму мы набываем добры софт. Цікава, як ім дазволілі набыць Figma, таму што, як мы бачым зараз па Activision Blizzard, так, антиманапольнае кіраўніцтва, яно ж блакуе такое набыццё. І, канешне, незразумела, як увогуле дазволілі. Ну, як дазволілі? Узялі ты дазволілі. Мне падаецца, што не такі здараведны прадукт Figma, каб урубаць ось гэтыя механізмы антиманапольнага нейкага. Ну так, калі потому што гэта вельмі нішавае. Гэта ж вельмі нішавае.
Ну, Activision Blizzard гэта не вельмі нішавая. Ну вось ён табе аб гэтым і кажа, тое што няма сэнсу пачынаць гэтыя ўсе працэдуры з манаполій на бок фігмы. Ёсць сэнс пачынаць гэтую ўсю гісторыю з манаполій у бок Activision Blizzard, таму што Activision Blizzard гэта буйная кампанія, вельмі буйная кампанія. Вось, а фігма, ну яна ёсць, яна... Па колькасці карыстачоў. Так. Колькі гуляю гульні, колькі ну, карыстаецца фігмай. Ну просто фігма гэта стандарт зараз. Ну стандарт, але ж у такі стандарт як у небуйной сферы, Photoshop. У небуйной сферы. Ну так. Не найбуйнейшай сфера можа не быць. Не найбуйней, да. Сфера сама па сабе вельмі буйная і там вельмі шмат грошаў круціцца. Таму што гэта ўсё ж такі распрацоўка праграмных прылад, аплікацый. Гэта усе інтэрфейсы, якія і для гульняў у тым часе яны малююцца праз фігму. Дарэчы, мы з тобой размаўлялі ў падкасці «Цёмны лёс». Падпісвайцеся. Інтэграцыя. 3000. 550 рублей. 500 рублей. Ну, таму з гэтай кропкі гледжання, ну, купілі. Калі будуць развіваць, то толькі дзякуем за гэта. Здаецца, развіваць будуць. Не... А фігма ж была бескаштоўная, так? Так, фігма была. Яна застаецца бескаштоўнай. Ну, вось тут можна крыху напружваць дубкі. Ну, потому што Adobe манетизируе ўсё. Так. Можа яны ўключаць гэта ў сваю падпіску, а падпіска ў іх там сколькі? $40 у месяц, самая таная. Так. І я яна во што набываю. Я не ведаю, ці набываю. А ты ж не карыстаешся нічым? Я карыстаюсь Premiere, After Effects і Audition. А, ну тады нормально. Я Audition карыстаю, Прем'єрку карыстаю, Photoshop. Ну, так, Photoshop яшчэ крыху карыстаю. І нешта яшчэ было. А, медіа-энкодер я карыстаю, таму што шмат рендерю. Так. Таму там ніяк. Можна, конечно, піратскую набыць, але ты там задзел бежся з тым, каб потом это ўсё абнаўляць, баги высочваць, якія там з піраткай. У меня не так давно был досвед, я оставил пиратскую версию Adobe, фуловый пакет, ну, все там, и Photoshop, и Illustrator, After Effects, и Premiere. І вось там была тэма пра тое, што там вельмі надта складана падружыць, пасябраваць між сабой энкодер і прэм'ер. І там такая тая тэма, што ты калі дабавляеш у чаргу на рэндер, ён не дадаецца. Ну так, там павінны версіі супадаць, гэта ўсё складана. Так. Штосьці яшчэ хацеў да гэтага дадаць пра макакі. Лайфхак для тых, хто карыстаецца прэм'ерамі і ўсім астатнім і хоча занесці грошы, але занесці менш. Пішыце ў саппорт. Пішыце перад пакупкай у саппорт, што вось у вас ёсць аккаунт і вы жывіце ў беднай краіне. У краіне, у якой дыктатура, у Беларусі. І з гэтага у вас няма грошай, поэтому дайце мне, калі ласка, які-небудзь больш танны план. Я так 2 гады закупаю сабе падпіску гадавую не за $800, а за 450. Ну, жыве ў Польшчы. Не, ну я апошні раз я набываў у снежні, дарэчы, зараз будзе зноўку трэба набываць. Тады яшчэ было да вайны, тады яшчэ было да пераезду, і тады яны другі раз на адзін той же аккаунт мне сказалі: окей, у нас ёсць спецыяльная праграма падтрымкі для такіх аўтараў, вось вам скидка 45%. Зараз не ведаю, ці спрацуе, таму што вайна і Беларусь там не вельмі добрая. Я просто не набываю сабе адразу на год, я набываю памесяцова. Не, я вось так неяк пракуца. А ведаеце, як я да гэтага прыйшоў? Мне першы год Adobe пакупаў YouTube, потому што я там пабедзіў на адным конкурсе, перамог, і яны мне купілі першы год падпіску. Я пачаў карыстацца, ўсё класна, ўсё ліцэнзіённае, а потым год прайшоў і трэба плаціць $800, а ў мяне няма. Я тады, мне 5 гадоў назад было яшчэ, грошай не так шмат было. Я такі, што рабіць, пайшоў на AliExpress, набыў за $5, ведаеце, гэтыя піратскія ключыкі. На Аліке можна набыць ключыкі на разны софтвер. Працуе гэта так. Напрыклад, Microsoft для сваіх супрацоўнікаў дае там 20 ключэй бескаштоўных. Гэтыя супрацоўнікі, будучы якімі-небудзь індусамі, недабравартаснымі, скажем так, ідуць і гэтыя ключы прадаюць на AliExpress ці на другіх пляцоўках. Ты там набываеш яго і выкарыстоўваеш, але гэта хутка высочваецца насамрэч кампаніямі. І ў маім выпадку Adobe прыкладна праз 3 месяцы даслала мне паштоўку, што прабачце, так, але ваш ключ апынуўся недзейсным, вы яго набылі там, дзе нельга, таму мы блакуем усе ваши аккаунты. Я такі, фак, у меня в Adobe там аккаунт уже 10 гадоў, што за херня? Я ім у саппорт пішу, што, маўляў, ось такая сітуацыя, я не ведаў. Я кажу, мне гэты ключ падаравалі на дзень народзінаў, а я з Беларусі, у нас тут денег няма,
І яны паслухалі, кажуць, ну, разумеем сітуацыю, бывае, вось вам скидка, зніжка, Слухай, так яшчэ добры саппорт працуе. Ну, слухай, так. Ну, гэта на ангельскай мове, але так, саппорт там вельмі хуткі. Кабінет заходзіш, я б здзівіўся, калі б на беларускай. Вось такі лайфхак. Постепенно пераплываем на тое, што Microsoft набывае Activision Blizzard, і зараз яму гэта забараняюць рабіць. Ну, слухай, зараз манапольная кампанія учылі, яна адобрыла. Ну, учылі, але еўразвяз-то не ну, і астатнія, ось пакуль што так, але еўразвяз яшчэ штосьці такі, ну, не ведаю. Як вам здаецца, ці набудуць? Так. Там ёсць рогалік. Рогалік. Я, правда, не памятаю, зараз у Microsoft яшчэ некая ідзе такая сделка з какой-то кампаніяй, не памятаеце? З Netflix'ом, але... З Netflix'ом. Але яна яшчэ не распачалася. Она яшчэ не распачалася, і некаторыя людзі кажуць, што Microsoft спецыяльна зараз з Netflix'ом запусціў таксама гэтую кампанію, яны чакаюць вырашэння па Blizzard'у. Калі ім Blizzard не дазволяць купіць, то яны адразу запускаюць Netflix і будуць там пытацца нешта зрабіць. Калі дазволяць Blizzard купіць, то можа з Netflix'ом адваліцца. Гэта першае меркаванне. Другое наадварот, што калі Blizzard дазволіць, значыць антимонапольная кампанія пайшла нахер, можна яшчэ і Netflix набываць. Але ж там бабак просто немерена. Потым яшчэ і Sony набудуць. Мне здаецца, што ў Microsoft ёсць такая скрынка з грошамі, якая не сканчаецца ніколі. Билл Гейтс з сабой носіць. Так. Яшчык Пандоры. Цікава, ці дададуць Netflix'у Game Pass. Там будзе тарыфны план для тых, у каго есть Game Pass. Слухай, ну, я нават не... Ну, гэта будзе просто падпіска. Ну, гэта ж звычайная падпіска. Так. Ну. Звычайная. Звычайная. Прабачце. Слухайте, Activision Blizzard, я ж просто па гульням не моц, но у іх ёсць свой стор там у Blizzard'у. Так. Але ж там як не шмат гульня. Не шмат. Call of Duty, Diablo, Warcraft, Hearthstone, Heroes of the Storm. І нешта, мне здаецца, так, можа быць, яны просто ўключацца ў StarCraft забыл. Падпіску Xbox'a цалкам. Ну, не, здаецца так, таму што ўсё, што яны набываюць, яны цалкам, яны ж набывалі Bethesda, і таксама там было антыманапольнае разбірательства, і яны таксама казалі, што ўсё будзе выходзіць, але вось, напрыклад, Starfield ужо эксклюзіў для Xbox та ПК, і ўжо не выходзіць на Microsoft набыў Bethesda. Microsoft набыў Bethesda. Бляха. Skyrim і ўсё гэта вось. Skyrim, Fallout. Гэта зараз такі тренд буйнымі карпорацыямі набываць такія студыі? Так, таму што прасочваецца, па-першае, ім трэба эксклюзівы для геймпасу, каб людзі падпісваліся, і Філу Спенсеру здаецца, што геймпас гэта будучыня пляцоўкі, і яны больш за ўсё будуць зарабляць грошы з геймпасу. Па-першае. Па-другое, ім заўсёды патрэбны студыі, якія лепяць моцныя эксклюзівы для таго, каб запускаць маркеталагічную машыну, каб прадаваць новыя кансолі. І ў гэтым пляне, канешне, ўсё не так вельмі звычайна, таму што ў Sony таксама ёсць такая падпіска, то Sony таксама набывае студыі, там, напрыклад, за апошні год яны набылі Bungie, калі ты памятаеш, якія рабілі Halo, якія робяць Destiny. Так, і якое ўжо ўсё ёсць у Microsoft. Game Pass. Так. А як так можа быць, каб у двух сторах розных былі адні і ты ж гульні? Ну так, да, мультиплатформа. Окей. Я ламер у гэтым. Ну, нават калі параўноўваць эксклюзівы, якія ёсць у Game Pass, якія ёсць у PlayStation Plus, калі я не памыляюсь, она так называецца, ну там розніца такая велізарная у Microsoft. А нема такой тэмы, што гэта Game Pass і плюс гэта просто там набор лайнянкі нейкай, каб на 80%. Так. То бок там бываюць нармалёвыя гульні. Там бываюць нармалёвыя гульні, і там ёсць ва што вось калі ты у цябе ёсць мэтанакіраванасць пагуляць во што-небудзь, і ты заходзіш в Game Pass, ты знойдзеш цябе ва што. А зараз дзедаўскае пытанне з 2000-х. А уже прайшлі тыя часы, калі можна просто набыць там диск ці флешку з крякнутымі гульнямі і гуляць і не парыцца? Прайшлі. Ну, калі у цябе ёсць PlayStation 4, ну, прошитая PlayStation 4. Ну, прошитая, так. То з пятай плойкай не пракаціць, з апошнімі Xbox'амі таксама не пракаціць. Пракаціць з першымі версіямі Nintendo Switch. Ну, і з пісюкамі, я так разумею. Ну, з пісюкамі, конечно. Окей. Таму што там піратства цвіце, як заўсёды цвіло, і з пікарамі. Рут-трекеры і ўсе астатнія. Калі што, мы не рэкамендуем вам карыстацца гэтымі рэсурсамі, а ўсё на ваш Я карыстаюсь торрентамі, але не для контенту піратскага. Я для якога? Які там яшчэ контент ёсць? Што там робіш?
па-першае open source, па-другое кнігі та коміксы. Ну Open так, source? так. Слухай. Кнігі та коміксы. Кнігі та коміксы таксама. Гэта не пиратский. Ой, зараз нехта прибяжыць да цябе. Зараз на гэты падкаст прыбежыць Янушкевіч даваць мне Да колькі можна лайна. А я бачу, ёсць цэлы торрент-трекер, дзе ўсе кнігі Янушкевіча ляжаць. Толькі яму гэта не кажы. А вось хай сам іх шукаюць. Давай паразмаўляем пра нейрасеткі, таму што гэты год гэта Midjourney, гэта GPT, гэта яшчэ шмат усяго, таму што зараз з'яўляецца GPT, Copilot, DaVinci, напэўна, не DaVinci. Я не памятаю, у прошлым годзе была яшчэ да Midjourney нейкая сетка, якая малявала добра. Мабыць, не DaVinci. Гэта Пикассо. Ну неяк як мастак нейкі. Рембрандт. Ну карацей вы зразумелі. Микеланджело. Але ў гэтым Добрая годзе чарапашка ніндзя. Добрая чарапашка ніндзя. ХВ. Карацей, у гэтым годзе з нейроначкі вельмі стрэлілі наперад, з Midjourney пачынаючы, якая малюе выдатныя малюнкі. Так. Калі запрос добры. Калі запрос добры. Бо мне падабаецца людзі, якія, да што вашы нейронкі? Я там і спытаў, намалю мне Парасюка, яна мне нейкае лайно выдала. А ты разумееш, што там трэба абзацамі пісаць. Слухайце, ну у кагосьці атрымліваецца. Вон Сеня напісаў намалю мне лайналака і выдатная ваколка. Не, так у яго ж таксама было шмат тегаў. Так. Ён распавядаў, што вельмі шмат. Ну вось сэнс у тым, што ёсць гэтыя соцсеткі, хацеў сказаць. Нейрасеткі, Midjourney, GPT-3, про якую мала хто ведае з звычайных людзей, хацеў сказаць. З людзей не тэхнароў, але ў тэхнічным плане мы там даўно ведаем пра яе. Это самая мощная сетка, якая існуе. Ну, адна з самых моцных, іх там некалькі. І абучалі некалькі гадоў, яна навучалася. Гэта складаны працэс навучаць нейрасеткі. Это самы складаны працэс, нават складаней, чым яе прыдумаць. Я навучалі на мільёне всякіх даных, і зараз зрабілі адкрыты тэст. Раней яна была ў бета-тэсце, GPT-3 увесь мінулы год можна было ёй карыстацца навукоўцам, калі ты можна было падаць там заявку, пацвердзіць, што навуковец і карыстацца. А зараз у гэтым годзе месяц таму яе адчынілі для ўсіх. І сам гэты шаг наперад, каб адчыніць гэту нейрасетку для ўсіх, ужо вялікі шаг. Она зараз навучаецца на тых прымерах, якія мы дасылаем? Гэта складанае пытанне тэхналагічнае, тэхнічнае. Нейрасетка навучаецца, працэс навучання нейрасеткі, ён вельмі затратны па моцу камп'ютарным. Увогуле, ты ведаеш увогуле, як навучаюць нейрасеткі? Ну, можаш распавесці крыху? Тут няма адзінага падыходу. Ёсць разныя нейрасеткі, розныя, і розныя алгарытмы. Але факт у тым, што пакуль што, я, напэўна, не слушу, калі скажу, што пакуль няма нейрасетак, якія могуць на лету, у онлайне, самі навучацца на тых дадзеных, якія мы ім адпраўляем. Таму што, каб перавучыць нейрасетку, асабліва такую буйную, як GPT-3, трэба шмат камп'ютараў са шмат ядрамі на шмат дзён, каб проста там перавучыць і адказваць на некалькі пытанняў. То бок гэта пакуль што невырашальная праблема з кропкі гледжання магутнасцяў. То бок да Скайнета мы яшчэ далёка. Ну, напэўна так, але 3 гады таму мы яшчэ нават не думалі, што можна такія сеткі рабіць, якія ўжо на абучаных дадзеных будуць табе выдаваць такія якасныя адказы. Хто не ведае, GPT-3 адчынілася для ўсіх у выглядзе OpenAI чату. Так вы вводзіце ў браўзеры chat.open.ai. Гэта тэкставая нейрасетка, якая можа адказваць вам на ўсялякія пытанні. Учора весь вечар з ёй гуляў. Я не мог спыніцца. Таму што для мяне гэта ты іх прыехаў, паказаў мне, я такі, вау, так можна. Другі бок гэтых усіх нейрасетак, бума гэтых нейрасетак, гэта скандалы, якія пачалі з'яўляцца вакол гэтых нейрасетак. Гэта і мастакі, якія... Тут, пэўна, 2 самых буйных кейса з мастакамі, па-першае, але з мастакамі там незразумела. Мастакі на Midjourney пачалі жалобы пісаць, скаргі, што, маўляў, у нас праца страчваецца, таму што ваш Midjourney малюе добра. Ну і хто тут вінават? Ну ніхто ж не вінават. Вучыцесь лепш маляваць. Ну гэта будучыня. А з кропкі гледжання тэкставых нейрасетак, як OpenAI, ёсць яшчэ нейрасетка, якая завецца Copilot, ну, прадукт завецца Copilot, а пад капотам там якаясьці другая нейрасетка, яна дапамагае код пісаць. Ужо даўно я Microsoft запусціў у пачатку гэтага года. А ці ёсць нейкі плагін дадатак, каб ты сабе дадаў гэта ў ідэ і... Так. Ёсць. Цікава. Ну так гэта ўжо камерцыйны прадукт, і ён працуе даўно. І зараз, ну, пэўна, кожны трэці праграміст ім карыстаецца. Ён платны. GitHub яго робіць, ну, а па факту Microsoft. І там
штука такая, што ўсе гэтыя тэкставыя нейрасеткі на дадзеныя бяруць з адкрытых крыніц, а Copilot браў дадзеныя з гітхабу, а на гітхабе ліцэнзіі ёсць. І калі ты бярэш здаравенны кусок кода, можа так здарыцца, што ты попадаеш пад ліцэнзію, і, напрыклад, гэта ліцэнзія не дазваляе выкарыстоўваць код у камерцыйных прадуктах. Ну і карацей зараз з'яўляецца толькі першая самая справа, калі людзі падаюць на вось гэтыя нейронныя сеткі за аўтарскае права. Мы не ведаем, што будзе далей. Усе казалі, што не будзе нейкіх такіх кейсаў, таму што гэтыя нейрасеткі разумныя, яны не аддаюць там код цалкам такі, як ёсць, не выкарыстоўваюць код з тых рэпазіторыяў, якія з не тымі дазволамі, якія трэба, але справы з'яўляюцца. Я лічу, што ў наступным годзе мы пабачым першыя буйныя нейкія раздутыя журналістамі справы з нейрасеткамі. Супраць Скайнету. Але гэта цікава. Цікава, таму што мы лічылі, я ўжо казаў вам, што мы шмат хто лічыў, што першымі прафесіямі, якія будуць выцеснены штучным інтэлектам, гэта будуць прафесіі структураваныя, напрыклад, як праграмаванне, там няма у большай частцы працы няма творчасці, ты робіш проста структураванае дзеянне. Але мы бачым, што яны пачалі з творчых прафесій, мастакі і рэдактары тэксту. Таму што тое, што я ўчора паспрабаваў, я ўчора GPT скарміў нататку і сказаў, зарабі мне проста рэрайт гэтай статьі і артыкулы. І ён мне выплюнуў артыкулы, які цалкам я проста забраў у Telegram наш канал. Гэта неверагодна, я проста не ведаю, як гэта адбываецца. Таму што ён мне зрабіў якасны рэрайт, за які б я там аддаў там 10 еўра на якой-небудзь пляцоўцы. І ты ж нават можаш яму сказаць, зрабі мне рэрайт на 50% ці на 70%, і ён табе зробіць на 50 ці на 70. Гэта вельмі моцна. Мне вельмі падабаецца, што яму можна напісаць просто колькі абзацаў цябе трэба, і ён табе зробіць там 4 абзацы ўсё гэта, і ты такі вау, як гэта працуе. Я просто, для мяне, ведаеш, для мяне адбываецца нейкая магія, таму што я ніколі не супрацоўнічаў з такімі нейрасеткамі. Я крыху карыстаўся Midjourney, таму што... А это ўсіх першы досвед, усіх. Зараз такога досведу будзе ўсё больш і больш з'яўляцца. І тут мне падаецца толькі пытанне часу, калі гэта выйдзе на камерцыйныя рэйсы. GPT-3 наўрад ці на камерцыйнай выйдзе, таму што гэта больш навуковы праект. Але Google, Microsoft, ну, пра Google мы ведаем дакладна, што яны вельмі напружыліся зараз, таму што яны баяцца канкурэнцыі ў пошуку. Яны баяцца, што ўсе пачнуць, што хтосьці зробіць першым прадукт на кшталт GPT-3 і зробіць з гэтага пошук. А гэта ж ўсё. Гэта пошук з кантэкстам, калі ты можаш кожнае наступнае пытанне падвязваць да прадыдучага. Табе не трэба пісаць там Хлоя Морец, у якім кіно здымалася, а потым Хлоя Морец, пакажы Інстаграм. Ты просто пішаш Хлоя Морец, якія фільмы, а потым якія ў ёсць сацыяльныя сеткі ёсць. І табе адразу ўсё выдае. Так, і сістэма разумее, што ты ўсё яшчэ пра Хлою Морец, кантэкст. І Google вельмі напрагся. І Microsoft таксама, я упэўнены на праксе, усе напрагліся, таму напружыліся. Таму на наступным годзе нас чакае, мне падаецца, ці ў наступным, ну, ў наступным апрыканцы дакладна, бум камерцыйных прадуктаў кшталту GPT-3 ад буйных кампаній. Слухай, я чакаю. Я, здаецца, я даже падпішусь на некалькі такіх прадуктаў, таму што гэта вельмі зручна, гэта пляцоўкі. Калі яны просто... будуць прыблізна хоць так працаваць, то так. Так, таму што... Я вчора анекдоты ўвесь вечар шукаў. Так, яна мне пісала, там я... Просто, вось, я распавяду просто пра сябе. Мы шукалі рэдактара ў Telegram-канал, і зараз здаецца, што нам ніякі рэдактар у Telegram-канал не патрэбны, нам просто заменіць яго GPT, каб ён рабіў нам рэрайты нейкі, таму што ён вельмі выдатна працуе з ангельскай мовай. Ты просто робіш рэрайт ангельскамоўнай статьі, перакладаеш яе на беларускую, выкладваеш. Так, і унікальны контент. Так, у цябе заўсёды ёсць унікальны контент, і для якога я просто і пальцамі пашвілі. Я зрабіў адзін запрос, і ўсё, і скінуў спасылку. Гэта вау. Ну, так, але для слухачоў не забывайце, што не забывайцеся, калі будете тэставаць, што трэба это все факт-чекаць. Так, адразу трэба чытаць нататку, артыкул, які ты спасылаеш, а потым пераправяраць, што напісала нейрасетка, таму што яна часам нясе безглуздзіцу. Ну, гэта две асноўных праблемы, якія трэба вырасці ў будучыні, каб атрымаць паўнавартасную такую тэкставую дапаможніка. Першае, гэта каб ён навучыўся навучацца сам на тым, што мы яму кажам. На юзер-даных. Так, гэта складаная тэхнічная задача, а другое, это каб ён ведаў, а якія дадзеныя ён дакладна можа пацверджваць як карэктныя, якія не. Ну, умоўна, калі ён табе выдае адказ, каб ён пісаў, што гэтыя дадзеныя ўзятыя з крыніц, якія
могуць не супадаць. Якія наадварот, якія там з'яўляюцца, не ведаю, дзяржаўнымі. Я ўжо бачу скандалы, калі яны пачнуць навучаць на юзер дадзеных, што гэтыя дадзеныя будуць выкладацца ў сетку кім-небудзь, што іх ламануць. Ну да гэтага яшчэ далёка. 3 мільярда запросаў юзераў выцячы ў сеть і так далей, і так далей. Паглядзім. Але ўжо ў тым стане, у якім гэта сетка існуе, яна можа замяніць некаторыя прафесіі якасна. І, напрыклад, самае першае выкарыстанне яе камерцыйнае, многа хто кажа, гэта Алекса, гэта Аліса, гэта ўсе дапаможнікі, якія у нас в тэлефонах, у якіх асноўная праблема, яны не трымаюць кантэкст. Амаль на 90% пытанняў яны адказваюць, ідзі ў Google. Алекса ўжо трымаюць кантэкст, ну, але ўсё ж такі там больш-менш разумее. Калі яны пасадзяць гэта на GPT-3, то ўсё. Это будзе ідэальны дапаможнік. Так, і мы акажемся ў будучыні, калі ты памятаеш, ты чытаеш кнігі некага Ізака Азімова, дзе ёсць там штучны інтэлект, які табе дапамагае. І ты ж таксама зможаш размаўляць са штучным інтэлектам. Таму што зараз ты можаш запрасіць у GPT-3, каб ён з табой просто пакамунікаваў, ты можаш з ім просто перапісвацца, і гэта цікава. І, конечно... Это такая вельмі добрая фішачка для хіканоў. Так. Мне што з гэтым яшчэ спадабалася, учора сабе злавіў на думцы. У GPT-3 у яго ж няма праблем з памяццю. Я маю на ўвазе, што ты можаш там запытаць у яго што-небудзь сёння, потым на 2 гады забыцца, потым праз 2 гады прыйсці такі: «Во, мы ж там рабілі сцэнар для такога-то фільму, а давай мы яго працягнем». І ты яму пішаш там нейкія новыя свае думкі, і ён працягвае, ён нічога не забывае. Для яго это нібыта было вось толькі што. Карацей, выдатная штука. Трэба паспрабаваць яму расповед свой скінуць і папрасіць зрабіць рэрайт свайго расповеда. А можна скінуць расповед? Янушкевіч. Ну так. Зрабі мне выжымку. Зрабі мне рэрайт на 100%. На 100%. Слухай, так, можна гэта рэрайшанага Гаррі Поттера выкласці. Цікава, як ён падтрымлівае мовы, таму што ён там крыху падтрымлівае беларускую. Ну, гэта не падтрымка. Там, напэўна, у дакументацыі будзе напісана, на якіх дадзеных яе трэніравалі і якія мовы там у кодзе ёсць. Ну, закадзіраваны. Это дакладна расійская, дакладна ангельская, дакладна якая-нибудь гішпанская і расійская таксама. А ўсе астатнія мовы яна падцягвае з тых крыніц, на якіх вывучалася. То бок калі ты пішаш, ці ведаеш ты беларускую, яна піша: «Я вывучалася на дадзеных на беларускай мове, таму я магу з вами размаўляць». Але калі яна пачынае пісаць на беларускай мове, ці калі ты пытаеш, робіш запрос, перакладзі. Так же, як у нас і атрымліваецца трасянка. Это не трасянка нават, гэта больш цікавей. Яна тыя словы, якія часта з'яўляюцца, часта трапляюцца, яна нармальна перакладае, а тыя словы, якія рэдкія, ці нават увогуле не былі у яе, яна пад стылістыку беларускую падганяе. То бок, трасянка — это калі там расійскія словы ўжываеш з акцэнтам беларускім, а яна намагаецца са слоў расійскіх і другіх неяк карані скласці, каб гэта атрымалася штосьці беларускае. Жанчынная прибіральня? Цалкам другія словы атрымліваюцца, але ты іх разумееш, тому што ты разумееш, з якой мовы яна ўзяла там карэнне. Гэта цікава. А гэта ж якая дапамога пісьменнікам? Так. Я пра гэта разводзіць. Тут увогуле рэдактарская праца, яна ж адпадае. Калі яшчэ навучыць працаваць не толькі з кантэкстам, а там, напрыклад, з кропкамі, коскамі і так далей, ты ж можаш аддаць ёй тэкст і сказаць, што расставь коски па правілах там расійскай мовы ці беларускай мовы. І гэта ж дупа. Гэта, па-першае, ты просто уяві сабе, як будзе добра жыць школьнікам, таму што ёй же можна скарміць любую. А ўжо гэта працуе. Уже так працуе? У LinkedIn зараз бум па праходжанні тэстаў. Людзі просто, у LinkedIn ёсць свая пляцоўка для навучання, людзі просто адчыняюць там які-нибудь тэст па PHP, ім выдае пытанне, яны просто капіруюць все пытанне, закідаюць у GPT і кажуць: «Вось тебе пытанне, вось 4 адказы, што выбраць?» Яна кажа: «4». Яны нажимаюць 4, правильно. І зараз у LinkedIn шмат хто просто сабе панабіваў гэтых праходжаных курсаў пацверджаных, таму што вось GPT памагло. Уже працуе. І як зараз набіраць на працу людзей? ХВ. Цікава, конечно. Я учора размаўляў са сваім псіхолагам, і яна таксама зараз карыстаецца GPT для састаўлення тэстаў псіхалагічных для сваіх кліентаў. Таксама вельмі цікава. Вось ты ніколі не
не уявіш себе, дзе яе можна прымяніць, таму што гэта вау. Ты уяві, нейкі цуд. Зараз год-два, і кампаніі, якія з'яўляюцца адзінарогамі, яны там складаюць з аднаго чалавека. Які просто на GPT. Не, ну слухай, калі себе так уявіць, ты же самы Copilot і GPT, яны же могуць дапамагчы тебе напісаць і праграмны код, і так. Інтэрфейс. То бок у тебе ёсць нейкая ідэя, тебе трэба просто разумець крыху распрацоўку і сказаць, што там не трэба там масіў дадзеных, які робіць тое. І ён табе яго выплёўвае. Ну, гэта ўсё ж такі крыху складаней, то бок яна код пісаць можа, але ну, так, я не зусім разумею распрацоўку. Зрабіць эксэшнік, які будзе запускацца, ўсё ж такі яна не можа, таму што гэта яшчэ шмат чаго над ёй павінна быць. Там кампіляваць трэба гэта ўсё. Так, шмат якіх яшчэ прылад павінна быць, яны вельмі ўсканакіраваныя, наўрад ці яны з'явяцца. Хаця энтузіасты якія-небудзь, можа, будуць рабіць парты. Там усталяваеш сабе якую-нибудь праграму, якая з дапамогай GPT-3 робіць табе па твайму тэкставаму апісанню простенькія сайты. Гэта увогуле якраз два. Заходзіш у інтэрфейс, пішаш, зрабі мне лендос, на якім будзе то-то напісана, і ў выніку табе аддаецца спасылка на сайт, які ўжо загружаны ў інтэрнэт, які ўжо напісаны, які ўжо нават там з рэпазіторыям на GitHub есть, калі табе захочацца. Такія прадукты павінны з'явіцца. То бок мы прыйдзем к ноу-коду наконец-таки. Так званому у нас у праграмаванні ёсць такі тренд апошні час ноу-код. Так, я ведаю. Я ведаю, што я размаўляў з адным з знаёмых, і ён праходзіў сабеседаванне зараз, і у яго пыталі на сабесіць, ці можа ён добра карыстацца. Як называецца гэты сервіс, дзе пытанні задаюць праграмістам? Stack Overflow. Так, у яго пыталі пытанні, як задаваць пытанні на Stack Overflow. І он мне казаў, што гэта ўжо частка ноу-кода, таму што вельмі шмат праграмістаў просто шукаюць свае пытанні, потым у адказах знаходзяць код, стаўляюць сабе, і яно працуе. Ну, гэта дрэнны падход, але так, яно таксама ёсць. І, дарэчы, Stack Overflow існуе. Я спамятаў, што Stack Overflow таксама адзін з тых, хто вельмі напрагся, калі з'явіўся спачатку Copilot, а зараз GPT-3, таму што іх проста наведванні вельмі праселі. Навошта мне ісці на Stack Overflow, нешта шукаць. Вось я запытаў, і яна мне знайшла ці са Stack Overflow, ці з якога-небудзь другого. Ці добра разумею, што Stack Overflow гэта нешта накшталт... Это форум, это просто форум. Гэта форум? Ну, мне здавалося, што гэта накшталт пытанняў Mail.ru, адказаў Mail.ru. Ну, гэта падобнае на адказы Mail.ru, на Q&A, на Хабре. Гэта, можна сказаць, форум, на якім можна рабіць топікі, у якіх ты пытаешься, а як не зрабіць то-то, то-то. І прыбегаюць шмат праграмістаў, прыбегаюць, якія табе пішуць код, ці кажуць, дзе ў цябе памылка. Ну, такі проста тэкставы форум праграмістаў. Цікава. Майкрасофтаўскі, дарэчы. Майкрасофтаўскі? Это адзін з першых і самых буйных прадуктаў Майкрасофта, напэўна. Ну, першых і самых буйных, зробленых, прабачце, на платформе .NET. Это самая буйная платформа праграмавання, якая распрацоўваецца Майкрасофтам. .NET. Так. Што .NET для мяне не зразумела. C#.NET. Ну, яшчэ трэба сказаць, што на GPT зараз базы дадзеных толькі за 2020 год. Так што не на ўсё яна адкажа. Ну, так гэта зразумела чаму, таму што працэс перанавучання, ён вельмі датаны па таксама яшчэ адна сутнасць, якая існуе да сіх у 2020 годзе. Дарэчы. Яшчэ адна тэма, слухайце, тут некае вар'яцтва адбылося ва ўсіх кампаніях, Netflix, Disney, я не ведаю, EPAM, ты же, вельмі шмат буйных кампаній скарачаюць людзей, таму што хайрынг замарожан зараз, вельмі шмат там Apple, напрыклад, не нанімае людзей. Ну, так, самыя буйныя, напэўна, вось у Фанге былі, у Твиттары самыя яскравыя, ну, там просто Маск зварыцеў, але аб гэтым яшчэ, напэўна, паговорым. Хайринг фріз, ну это зразумела чаму. У EPAM, дарэчы, EPAM у гэтай кампаніі ставіць не стоит, ставіць у адзін рад не трэба, як і другія больш. Ну окей, яны не фанг. Нават не фангі, справа ў тых кампаніях, якія на пачатку каранавіруса нахайрылі шмат каго. У EPAM у гэтым плане заўсёды была прямая крывая, яны як хайрі, так і хайрілі, зараз яны там крыху сакрацілі мо каго, але цалкам яны просто зрабілі так званы хайринг фріз, калі ты не нанімаеш, але і не звальняеш амаль што. А гэтыя буйныя кампаніі,
яны у час каранавіруса на такі вау, нам не трэба плаціць там за месца, за памяшканне, ну за памяшканне, ладно, памяшканне застаюцца, але нам не трэба плаціць там за ежу на месцы, за бумагу, за всякія, карацей, у іх вельмі шмат грошай з'явілася. І такі, ну у нас ёсць грошы, у нас людзі могуць больш працаваць, таму што яны не марнуюць час на дарогу, а давайте яшчэ нанімаць, яшчэ якраз добры час. Ёсць грошы, ёсць у людзей жаданне працаваць. Яны быў вельмі велізарны бум найму, калі каранавірус пачаўся. Як гэта не странно гучыць, таму што хтосьці думаў, што там наадварот былі звальненні. Не, там быў бум. Яны набіралі просто вельмі моцна. Там Netflix, Amazon увогуле там тысячамі людзей набіраў. Зараз яны сутыкнуліся з тым, што было чакана. Тое, што яны перанабралі людзей, карона адышла крыху, плюс там цяжкае становішча з-за вайны, і ну і все, грошай няма, акцыі падаюць, звальненне. Таму гэта было натуральна. Просто мы не звярталі ўвагі, чаму гэта адбылося. І зараз звальненне, так, гэтае звальненне непрыемнае, але трэба разумець, што тыя, каго звальняюць, яны не моцна турбуюцца. Потому что калі тебе звальняюць з Microsoft, у тебе два накірункі. Ці ты ідзеш на другую працу, крыху на меншую зарплату, але гэтая крыху меншая зарплата, заробак, ён все яшчэ большы, чым сярэдні заробак любога. Ці ты свой бізнес адчыняеш. І ў 2008 годзе, калі таксама быў бум звальнений, калі доткомы бахнули, тады быў яшчэ і бум стартапаў. Таму што шмат людзей зводнілася, якія доўга працавалі ў кампаніях, у іх быў грашовы дастатак, зберажэнні, і досвед вельмі вялікі. І досвед вялікі, і яны проста шлі адчыняць стартапы. Таму чакаем бум стартапу, калі скончыцца вайна і крыху паспакойней стане. Вось так у мяне неяк у галаве. Все распавёл за нас. Все, што я хацеў сказаць, добры ведучы. Так. Вельмі раем, калі вы хочаце страціць падкаст, зовіце. Ці барада захапіла першы кікаўскі. Ну давай яшчэ одна размова, таму што Ілон Маск усё ж таки набыў Twitter, і гэта... Па-першае, навошта? Ну, па-першае, навошта не зразумела. Ну, памятаеш, у мяне была ідэя аб тым, што ён просто хоча зачыніць старонку таго хлопца, які сочыць за яго самалётам. Так зачыніў ж. Так ён зачыніў, так. Ён не просто зачыніў гэтую старонку, яны ж у правілах прапісалі, што нельга так рабіць, і зараз... Нельга сачыць за Ілоном Маскам? Нельга сачыць за самалётамі ўвогуле. Не толькі там гэты хлопец... Яны нават у правілах гэта прапісалі пра самалёты. Так. Гэты же хлопец сачыў не толькі за самалётам Ілона Маска, але і за самалётам Біла Гейтса і яшчэ шмат каго. І яго просто былі старонкі ў Твіттеры, дзе ён просто аўтаматычна пісаў. Гэта вар'яцтва некае. Гэта ж адкрытыя дадзеныя. Ну што? Так, ты ж можаш зайти на Flightradar 24 і там паглядзець усе гэтыя дадзеныя. Хлопец просто сагрэгіраваў іх. Так, у Ілона Маска няма пытанняў да Flightradar. Таму што ёсць воздушная канвенцыя, і па ёй усе дадзеныя трэба, каб яны былі адкрытымі, і каб не было просто воздушнага тэрарызму, каб мы не ведалі, што якісьці самалёт зляцеў, а мы пра гэта не ведаем. Вось. Ну і яшчэ там, канешне, мы жылі ў зачыненым грамадзянстве, але калі ты жывеш там у той же Европе, ты бачыш вельмі громкі самалёт, які ляціць над табой, ты можаш заўсёды паглядзець праз Flightradar, ваенны ён ці не, што адбываецца. Таму што я гэтаму спасаўся, калі пачалася вайна, і я нічога не разумеў у першыя дні, а над намі леталі натаўскія самалёты, яны патрулявалі. І гэта, ну ты жывеш у Вільні, над табой на маленькай высоце ляціць істрыбіцель. Слухай, а маленькі офтоп пра самалёты, а там нават і істрыбіцелі, знішчальнікі, вынішчальнікі, усе ваенныя. А як гэта рэгулюецца, вы не ведаеце? Просто недавно была ситуация. Затрымка ёсць паміж рэальным палажэннем самалёта. Не, я маю на ўвазе, што будзе, калі самалёт выключае свой рэспондер. Недавно ж была ситуация, калі ў Беларусь адкульсьці летелі з Еўропы, самалёт нейкі летеў. І ён рэспондер над Беларусю вырубіў. І што далей з гэтым самалётам адбываецца? Ён калі з'яўляецца, там прыбягаюць якія-небудзь органы і кажуць, всё, больш не падымайся. Мне здаецца, яны такія, ну вось нам патрэбен адчот, чаму ты гэта зрабіў. Ну там ІКАО прыходзіць да іх, і ўжо пачынаюцца пытанні, таму што супраць кампаніі могуць, мне здаецца, весці нейкія санкцыі за такія зразумела. Таксама яшчэ была тэорыя, чаму ён набыў Twitter. Гэта таму, што ў яго праселі акцыі ў той момант, і на фоне гэтага ён такі, ну трэба набыць Twitter, адвесці, па-першае, зор з таго, што Tesla пачала прасядаць, SpaceX, Tesla, ўсё гэта. І ён такі, набуду Twitter, кладу грошы, і гэта займе ўсё інфармацыйную прастору,
тое што вось я набываю Twitter, усё цудоўна і ўсё будзе зноў добра, бо ён, наколькі я зразумеў, у яго такая стратэгія ўвесь час. Калі ў яго акцыі пачынаюць прасядаць, ён такі, ну трэба зрабіць нешта, чтобы адвесці зор. Ну гэта добрая тактыка з такой кропкай гледжання, і тое што ён зараз там робіць гэтыя вар'яствы з твіттерам. Ну гэта добрая тактыка, калі гэта датычыцца выключна яго. А калі ён набывае твиттер і пачынае нешта там зорачкі па розным колерам выдаваць за розны кошт. Ну і все пачынаюць казаць, што ну раз ён такое гаўно робіць у твиттере, то напэўна у SpaceX і у Tesla яшчэ больш лайно. Не, напэўна ён не кіруе SpaceX і Теслай. Таму што калі б ён імі кіраваў, іх бы нічога не атрымалася. І таму напэўна там ёсць нармалёвыя людзі, якія не Маск, якія там усё робяць, а Маск просто фронтмен. То есть ён такім чынам просто твар як а тут больш глыбейшая гульня. Ён можа быць там і кіруе, але ён такім чынам з твиттерам адцягнуў увагу ад таго, што дрэнна ідуць справы ў яго другіх кампаніях. Таму што людзі пачынаюць лічыць, што не, ну такі дурань у тых кампаніях не можа нічога рабіць. Там просто добры персанал і добрыя там дырэктара другія. І працягваюць да верыць тым кампаніям, можа быць так. Варыянт. Ну а які другой, што другое могло быць? Абкурыўся, біполярка, ну ён же такой. Джо Рогану прыйшоў зноў. Ну гэта набуду Twitter. Гэта вельмі дзіўна, конечно. Просто цікава, як у яго заявілася гэта ідэя пра ён ляжаў дома ў ванны, такі набуду, Twitter. Сколькі ён за яго даў? 185 мільёнаў? Я ўжо не памятаю. Ну там вельмі такая добрая цифра была. Не, 34 миллиарда. 34 миллиарда. Я вас не памятаю. 30 с чем-то там было. Так. Улічваючы тое, што Twitter вогуле нічога не прынасіў. Так. Ты зараз глядзішся, за колькі набылі Twitter, успамінаеш, што Instagram набылі за 1 мільярд долараў, і ты такі Instagram набылі за нішто. Таму што ён нікому не патрэбен. Ну так. Таму што мне здаецца, калі Instagram прадаваўся, яны не разумелі, колькі яны каштуюць увогуле. Такія часы былі. Але Twitter ёсць уражанне, што Twitter просто забіваюць дзеля нейкіх не зразумелых нам пакуль што мэтаў. Але просто ўзялі соцсетку, якую зараз збіваюць. Каб адвесці ўвагу. Microsoft набыл Netis у свой момант. Netis называлася? Ці не? А, не, Netis гэта гульнявая кампанія, якая браузер распрацоўвала. Быў вельмі Netscape. Быў жа толькі з'явіўся Microsoft Explorer, і ён вельмі жорстка канкураваў з гэтым браузерам, і яны яго набылі і забілі. Але ў Маска ж няма канкурентаў для соцсетак. Ну то так. Таму што ўвогуле там ты же Mastodon, гэта непараўнальны канкурент. Ну не, ён увогуле стрэльнуў толькі пасля Маску. Так, і то там типа да 10 мільёнаў карыстачоў. Так, ну і гэта open source, гэта ўвогуле другі сусвет. Дарэчы, яго робіць расійскамоўны хлопец. Так? Евген Рагуленко, не памятаю фамілію, жыве тут недалёка ад вас. Це трэба его ці бороду паклікаць. Ён не адказвае. Не адказвае? Пакуль што не адказвае. Ну, яго праца зараз, ён там па 100 камітаў у дзень робіць. Там хлопец просто машына. Ну, вось таму пераходзьце з Твіттера ў Mastodon. vkl.org, беларускамоўны сервер. Уже орг? Ой, .world. Там ужо больш за 800 карыстальнікаў. Расцем па крышачкі. Я ўсё спрабую прывлекаць аўдыторыю ў Mastodon сервер. Таму што мне Mastodon падабаецца, там лампава. Там вось я неяк падпісаўся на такіх людзей, якія пішуць лампавыя рэчы, але вось я не ведаю, чаму там лампава. Мне падаецца, што таму што напэўна маленькая пакуль што аўдыторыя, не прыбяжалі яшчэ тыя бунтары. Але ўсё гэта можна правіламі неяк, мне падаецца, так рэгуляваць, нівеліраваць, пакуль не набежалі. Ну, будзем глядзець. Але вось Маск, у мяне была яшчэ такая думка. Ну, да нейкага часу, зараз я лічу, што Маск просто нейкі звар'яцеў, канешне, але раней была думка, што Маск такім чынам хоча прасунуць дэцэнтралізацыю. То бок ёсць секта, не секта, каста людзей, якія лічаць, што Маск робіць усё дзеля таго, каб перанесці на Марс. Чалавецтва на Марс. Так. Ён зрабіў спачатку PayPal, каб потым, каб стартануць свой бізнес нейкі потым. Ці што Ілон Маск не зрабіў PayPal? PayPal распрацоўка не Ілона Маска. Ну, я маю на ўвазе меў дачыненне. Зарабляў першыя грошы, зрабіў першыя грошы з гэтага праекту. Потым ён робіць што? Ён робіць SpaceX, пачынае рабіць, каб уляцець на Марс. Ён робіць сонечныя батарэі, яго вельмі добрая кампанія, калі я не памыляюся, адна з самых прыбыльных.
якая сонечныя БТ-панелі робіць, таксама, каб на Марсе было чым спажываць. Робіць Тэслу, каб уехаць на Марс. Робіць Тэслу, таму што на Марсе няма нафты. Ніхто не ведае, там ёсць толькі сонечная энергія, ён робіць электракары, каб там можна было ездзіць на чымсьці. І робатаў робіць, каб туды зляцець. І вось Твиттер, ніхто не разумее, а навошта яму Твиттер у гэтым сусвеце? Ну, Твиттер там не патрэбен на Марсе. І зараз людзі кажуць, што, а можа, Твиттер патрэбна было забіць такім чынам, каб стрэльнуў Мастадон, які децэнтралізаваны, а децэнтралізаваны Мастадон гэта адразу і децэнтралізаваны веб, і крыптавалюты, і ўвогуле адсутнасць дзяржавы. Ну зараз і ты уважаеш, што Ілон Маск робіць на блага Мастадону гэта? На блага дэцэнтралізованых структур, на блага чалавецтва ўвогуле. Потому что децэнтралізацыя гэта многія лічаць это наступны крок. Вось я хацеў на гэты конт спытаць, таму што зараз вельмі шмат айцішнікаў лічыць, што дэцэнтралізацыя веб-3, ну так, веб 3.0 і гэта будучыня наша, і што мы вось ідзем да гэта сапраўды так ці ну, гэта просто тренд нейкі як гэта не тренд, гэта сапраўды так, гэта пачалося з блокчейнаў усялякіх. Там сэнс у чым дэцэнтралізацыі? Сэнс у тым, што свае дадзеныя кантралюеш толькі ты сам кантралюеш. То бок той жа Твиттер, ён табе твае дадзеныя не аддасць, ён можа з імі што заўгодна рабіць. А ў Мастадоне, напрыклад, ты можаш зрабіць свой уласны сервер Мастадон, на якім ты будзеш адзін юзер. Но закон таго, што это децэнтралізованая сістэма, ты можаш са свайго сервера камунікаваць з другімі. Так, вось з мільёнамі другіх. Адзначыць, што ты не ізаляваны. Не ізаляваны. Тое, што ў нас там на VKL World 800 чалавек, гэта просто таму, што 799 чалавек не ведаюць ці не хацяць траціць, марнаваць час, каб рабіць свае сервера. І таму мы жывём у невялічкіх суполках, такіх 800, 1002, але не мільёны, як у Твиттера. І ў гэтым сэнс, што я ўладаю сваімі данымі. У выпадку VKL World, адмін VKL World, я пакуль што я валодаю дадзенымі сваіх карыстачоў. Нема пакуль. Пакуль нема. Але гэтыя карыстачы маюць дай адмінку. Карыстачы могуць уйсці на любы другі сервер, нават могуць свой зрабіць і перанесці ўсе дадзеныя. У гэтым сэнс децэнтралізацыі. Не валодае нейкая карпорацыя ўсімі дадзенымі. А вось цікава, напрыклад, ты бачыш там, напрыклад, паролі, якія... Не, конечно. Ну, гэта не так, што ты ўсе дадзеныя бачыш. Ну, мне цікава, колькі дадзеных ты кантралюеш. Гэта не ты бок. Я кантралюю роўна столькі ж дадзеных, колькі б кантраляваў Твиттер. Ага, я зразумеў. То бок я вижу там толькі e-mail і все, по факту. Толькі e-mail. З таго, што не бачаць усе астатнія. Я не вижу паролі. Паролі ўвогуле гэта мовітон, они ніколі не храняцца ў базе дадзеных у тым выглядзе, у якім вы іх записываеце. Гэта заўсёды хэш, які абратна не, як это сказаць, не перакадзіруецца. То бок, калі вы пароль увялі, то ніхто гэты пароль больш вам не сможа пад тым дадзеным, якія захаваліся, восстановіць толькі вы. Ну, гэта праграмна. Ну, зараз же ламанулі LastPass, і яны атрымалі вельмі шмат... Ну, вы ведаеш, што такое LastPass? Так, конечно. Я ім калісьці карыстаўся, дарэчы. І яны ж атрымалі вельмі шмат закадзіраваных пароляў і кажа, што калі яны падбяруць майстер-пароль... LastPass другая штука. Паролі храняцца ў выглядзе хэшаў, так званых. Гэта аднанакіраванае шифраванне. Гэта значыць, што як толькі вы зарэгістраваліся і ваш пароль ператварыўся нейкім алгарытмам у хэш, то абратна з хэшу ў пароль он ніколі ніяк не ператворыцца, ніякім чынам. Нават калі там у нас будзе супер-мегакамп'ютер, ніякім чынам, ну, умоўна кажучы. І таму, як адбываецца ваш лагін наступны? Вы заходзіце на сайт, уводзіце пароль, ваш пароль, які вы ўвялі, пераводзіцца зноўку ў хэш, і ўжо хэшы зраўніваюцца. Ага. То бок ніхто не ведае ваш пароль, акрамя вас. У LastPass гэта сістэма, якая захоўвае паролі. Ёсць такія сістэмы, у якіх вы можете захоўваць свае паролі, каб не забывацца. Ну, замест бумажкі. Яны, канешне, храняць паролі ў яўным выглядзе, таму што ім гэтыя паролі потым трэба выкарыстоўваць для лагіна на сайтах замест вас. Таму там паролі храняцца так, як вы іх запісалі. І ёсць мастер-пароль, якім закрываецца лагін на гэты сервіс. Ось, і гэты мастер-пароль ніхто, кроме вас, не ведае. І так, злілі вас у дадзеных, і калі там... Мы ж разумеем, што паролі можна пад пераборам просто падбіраць. Ну так, так названы брутфорс. Брутфорс. І калі брутфорсам нейкі аккаунт адчыняць, то ўбачыць усе яго паролі, якія храняцца ў яўным выглядзе. Цікава было б, каб хто-небудзь забрутфорсал мой пароль, таму што ты просто не ведаеш, які ў мяне пароль, там просто 00000. Ну... Не-не-не, у мяне просто пароль, гэта просто рандомныя сімвалы. Гэта праблема.
Ведаеш, у чым праблема ў тым, што вось тебе пароль просто рандомныя сімвалы, а ты ведаеш, ты наколькі цяжка яго забрутфорсіць. Калі гэта рандомныя сімвалы, там 5 рандомных сімвалаў, не. А колькі? 14 14 гэта ўжо добра. з спецсімваламі. Гэта добра, але напрыклад, ты ведаў, што спецсімвалы не адрозніваюцца просто ад лічбы, напрыклад. Гэта я да чаго? Калі ўжо пачалі пра паролі, адна з галоўных праблемаў security тое, што карыстачы не задумляюцца над тым, што трэба рабіць нармалёва складаныя паролі. Там робяць 1, 2, 3, кве. І лайфхак прыдумалі. Прышпільны, які яшчэ, на жаль, не ўсе карыстаюць, але калі ты рэгіструешся, табе звычайна пішуць, што ваш пароль слабы, ці ваш пароль такі сільны. Але мне гэта інфармацыя нічога не дае. Просто красненькая зелёненькая полоска. І у меня там незнаёмая, а некаторыя кампаніі зараз пачалі рабіць так. Калі ты вводзіш пароль, напрыклад, адзін сімвал пішаш, табе піша, ваш пароль можна ўзламаць за 2 минуты. Ты ўводзіш 2 сімвала, ваш пароль за дзень можна ўзламаць. І там так далей. В выніку ты ўводзіш 9 сімвалаў, і табе пішаш, што ваш пароль зламаюць за 1000 гадоў, табе з гэтым ок. І вось такая штука маленькая, вельмі юзер экспірыенс падымае. Ваш пароль зламалі, такі, А я табе казаў. Ладно, гэта мы ад Маска вельмі адышлі, і я ўсё гэта распавядаю таго, што можа быць, Маск такім чынам, узбіваючы Twitter, хоча прасунуць децэнтралізацыю. Мне здаецца, што людзі, якія гэта толкаюцца, іх земля ў ілюмінатары. Так, падаецца крыху. Але было б... І Марс у акенцах. Чаму не? Так, што у нас там далей? Мне здаецца, пра Elden Ring да халеры. А чаму да халеры? Чакай. Я калі да вас ехаў 8 гадзін, я слухаў усе гэтыя падкасты, якія я прапусціў вашу у тым ліку, а я ж не гуляю. Там амаль у каждым казалі, што Elden Ring і God of Wars. Піпец. God of Wars взяў там, не ўзяў нешта, а павінен быў узяць. А другія кажуць, што God of Wars лайно цалкам. Павінен быў. Каму верыць? Вось я не гуляю гульні, я слухаю, што там было на вашым ТГА, і я не разумею, во што мне пагуляць, калі я там вырашу страціць сваю вельмі дарагі тыдзень. На God of Wars ці на Elden Ring? Калі у тебе ёсць кансоль ад Sony, так, ты можаш пагуляць у God of War. Таму што гэта эксклюзіў. Гэта эксклюзіў выключна Sony. Вось. А калі табе дападобы адчынены свет, где тебя вось просто гвалтуюць, просто ўсе шчэлі. Выкідваюць, як у Зельдзе. Просто вось рабі, што хочаш, вось табе гісторыя не падаецца, як у God of War, тое, што там кат-сцэны, ўсё гэта. Табе гісторыя ў Elden Ring, яна падаецца ў запісках нейкіх. Калі там предмет нейкі знаходзіш, то бок ты сам яе сам разгадываеш. А калі ты не хочаш сцэнаў, калі тебе не хочацца гісторыю, ты просто гуляеш у геймплей і не забіваеш себе. То бок гэта і не пра God of War, і не пра... Не. Гэта гульня цалкам пастроена на геймплеі, і там калісьці там ёсць вельмі такія моцныя лараведы, якія ведаюць, што праисходзіць, але амаль што, мне здаецца, 80% людзей, яны просто над гэтым не запарваюцца, гуляюць у саму гульню і атрымліваюцца цалоду просто ад самого геймплея, тому што у яго вельмі цікавая баёўка, яна вельмі шмат адреналіну выкідывае. Канешне, гэта на густ. Гэта баёўка Dark Souls. Канешне. Мы зараз пра God of War. Не, мы зараз пра Elden Ring. Так, ты ведаеш... Нубскія пытанні. Давай. Я гуляў у Skyrim, і я ведаю, што гэта неяк звязана з Elden Ring. Ці не? Не. А так, Oblivion і Skyrim як звязаны? Гэта адна серыя гульні. Як называецца сусвет? The Elder Scrolls. Всё. Oblivion і The Elder Scrolls Skyrim, Oblivion, Morrowind, гэта розныя кантиненты. Аднаго сусвета. Давай пачнем з лора, смотри. Morrowind, Oblivion, Skyrim — гэта адна частка гульні, якая называецца The Elder Scrolls. Так. Вось. І яны адбываюцца на розных кантынентах. У гэтым яны адрозніваюцца. Elden Ring — гэта цалкам іншая гульня ад іншай студіі з Японіі. Так, я зараз намагаюся зразумець, чаму я іх ставіў адно. Таму што і там Elder, напэўна. Elder Ring, Elder Scrolls. Мабыць. Гэта цалкам розныя. Цалкам розныя гульні. Elden Ring гэта бліжэй, гэта і ёсць фактычна. Гэта гульні серыі Dark Souls.
Так, нічога мне не сказал. Ну гэта такія цікавыя гульні. Вы зараз ёсць такі тэрмін Souls-like, то бок гэта гульні, якія парадзіруюць Dark Souls, і у іх ёсць баёўка падобная. Так, у іх падобная баёўка, падобна падаецца сюжэт. Ты там ад першай асобы бегаеш ці як? Ад трэцяй асобы. Мы зараз кончым запіс, я цябе магу ўключыць Elden Ring, каб ты просто паглядзеў і зразумеў, што яна табе не трэба. Яна неяк падобна на Зельду. У іх ёсць нейкія такія адрозненні пахожасці, таму што па-першае там аднолькава падаецца сюжэт, і у Breath of the Wild таксама сюжэт падаецца вельмі складана, цябе яго трэба высочваць і часткамі. Так, і ты яго часткамі, маленечкімі кавалачкамі збіраеш, каб зразумець, што адбываецца ў Зельдзе Breath of the Wild. То же самае адбываецца ў Elden Ring. У Elden Ring ты чытаеш апісанне прадметаў, ты сачыш за тым, што адбываецца на лакацыях, і ты заўсёды ведаеш, што тебе не будзе зразумела з першага разу, што адбываецца, таму людзі перапраходзяць гэту гульні па 4-5 разоў. Всё, зразумела. Так, а God of War гэта калі ты хочаш навярнуць сюжэту, крышачку геймплея, вось табе туды. Я чуў скаргі наконт God of War, што там ты не гуляеш, а маеш, а просто клікаеш на одну і тую ж кнопку і праходзіш всю гульню. Так оно ёсць? Так. Ну амаль што. Амаль. Яны змянілі гульню, раней God of War был слэшер, і слэшер гэта такія не складаны гульні, але... Я на PSP-шке гуляў першы God of War. Ну, так, вось ён быў, гэта быў слэшер. То бок зараз ён не так выглядае. Ён цалкам не так выглядае, там цалкам іншы сюжэт, яны перазапусціліся ў 2018, мне здаецца. 18, так. І зараз гэта іншыя гульні, якія з'яўляюцца флагманам PlayStation і Sony, і гэта адна з галоўных такіх гульн, якая прадае цябе кансоль Sony. То бок гэта такі вельмі дарагі атракцыён, у які ты там, калі ў цябе ёсць кансоль Sony, павінен пагуляць. Але вось мы пра гэта казалі неаднакратна, і мне не падабаюцца гульні Sony, мне не падабаюцца іх эксклюзівы. Ну таму што яны фактычна ўсе аднолькавыя. Гульні Sony завязаны на тым, што ты сядзіш у траве, нешта сабе крафціш, нешта, на нешта збіраеш ресурсы, у цябе шмат гісторыі, і ты такі, добра, то бок гэта ведаеш адзін шкілет, на які проста розную шкуру нацягваюць. Ось, а так, ну, God of War, апошні Ragnarok, ён такі выпадак, які крыху адыходзіць ад стандартаў Sony. Ось, то бок і цікавая гісторыя, ўсё гэта. Я чуў, што там яшчэ скардзіліся на God of War. Дарэчы, я чуў скаргі толькі на God of War чамусьці, не на Elden Ring. Так. І пра God of War скардзіліся, што ў папярэдніх частках адчувалася маштабнасць за кошт там нейкіх камер ад'язджаеш, калі там видиш. Так. А ў гэтай частцы ты эту маштабнасць толькі праз кат-сцэны адчуваеш, усё. Так, ёсць такая тэма. А гэта праблема? Там быў нават момант... Для мяне не, напрыклад. Ну, глядзі, там просто момант такі з гэтай камерай, тое, што калі першыя часткі яны былі слэшерам, ты бачыў тое, што ў цябе адбываецца за спіной. То бок цябе да спіны, калі ты там не поўны ламер, да цябе цяжка падысці са спіны і яксьці цябе цюкнуць. У гэтай жа God of War у цябе камера, яна ось на плечах. Она фіксавана там. Так, і ты не бачыш тое, што ў цябе адбываецца за спіной. І табе трэба нешта рабіць з гэтым, толькі за конт падказак Міміру, гэта башка, якая ў цябе болтаецца, яна табе час ад часу падказвае, типа, гэй, небяспечна ззаді. Вось, ці неяк на слух успрымаць гэта. Паварочыцца? Ну, ось, калі ты б'еш кагосьці сперадзі сябе. Чаму гэтых гулень няма ў VR, я зараз думаю? Гэта ж так бы было круто. Ёсць Skyrim VR. Skyrim ёсць? Ну, яшчэ цябе вырвіць. Чаму? Ну, таму што вельмі шмат экшану, і твой вестибулярны апарат не звыклы да гэта, таму што ў VR... Ну, і ты квартиру ўсю разбіш. Дарэчы, кіберпанк ёсць. Ёсць порт для кіберпанку, калі ты надзяваеш шлем. Ну, аматарскі, мабыць, ёсць. Ну, ён вельмі добры, але табе трэба сляпым уводам валодаць. То бок ты сядзіш з мышкай з клавай, але ў шлеме гуляеш. І кажуць, што нармалёва, нават не... Вестибулярка нармалёва працуе. Таму што там, напрыклад, Half-Life Алекс, калі ты кіруеш і Алекс крокамі ідзе, не тэлепартацыя, а крокамі, то праз 15 хвілін табе проста ўжо пачынае бліваць. Ну, ось, а як табе Assassin's Creed у VR? А ёсць? Будзе. Будзе. Я чуў. Так, мы пра гэта распавядаем. Ну, ось як гэта рэалізаваць? А чаму не?
слухай, там я не шмат гуляў, паркура. я не гуляў у Assassin's Creed. Я ведаю, што там паркура шмат, але ў VR ёсць выдатныя эмулятары скалалазання, напрыклад. Так скалалазання, там таксама паркур. Так там, разумееш, там розніца... зараз працыцироваў мой поінт, так, які так, быў на падкасці. Так я ж вас і слухаю. Я зараз вас паўтаряю. Праблема з гэтым параўнаннем у тым, што якая хуткасць рэагавання ў цябе ідзе ў сімулятары скалалаза, калі ты кожны крок выміраеш тое, што тебе вось трэба все, я ўзгадаў. У мяне там было што да вас дадаць. Хуткасць рэагавання ў VR гэта ўжо не праблема. Ёсць шутаны ў VR. Не, шутаны гэта зразумела. У якіх хуткасць рэагавання не меншая, чым у Assassin's Creed. Насамрэч. Зараз ёсць Blastone, напэўна, гульня, адна з топавых VR-ных гулень, у якой дуэлі на пісталетах праводзяцца. То бок вы там стаіце адзін на супер другога, у вас ёсць некалькі пушак рознага калібру, і вы друг у друга паліце. Сутнасць у тым, што трэба ўкланяцца. Там пулі летаюць не як у жыцці, там пулі летаюць, вось шарыкі ляцяць, але яны ляцяць з рознай хуткасцю, і там шмат экшну, і ты... ты ж там стаіш, ёсць. Па суці, на месцы. Я табе кажу аб тым, што як табе патрэбна рухацца, калі ты гуляеш у шутер, то добра, у цябе зброя ў руках, ты пабяжаў на цэлю. А як рабіць паркур? Усе дзеянні рук адсочваюцца, нават да асобных пальцаў, гэта не праблема. Адсочваюцца твои наклоны, адсочваюцца твои... То бок табе не трэба будзе рабіць кувыркі, конечно. Ты просто такімі тэмпамі страціш дынаміку, якая існуе, таму што у Assassin's Creed вельмі хуткі паркур. Вы ж разумееце, што калі это будзе VR, то гэта не будзе поўны порт паркуру з PC. Гэта будзе нешта вельмі спрашчонае. Там, мабыць, одну кнопку зажимаеш, і ён сам палзе, а ты толькі глядзіш на гэта. Плюс вы гаварылі пра прылады, якія дазваляюць табе нешта рабіць. Ось так, я не памятаю, якія звалі. Блондикот, подписывайтесь на канал, вельмі добрый, распрацоўшыца крутая. І яны вырабляюць з мужам, з Валерам вось тую прыладу, калі можна нават плаваць. Але гэта таксама не тое, ты там не сможаш кувыркацца на гэтай прыладзе, таму што тебе по факту трымае кран, і ты все, што там можаш зрабіць, ты можаш крочыць на месцы, і ты можаш адрываць ногі ад падлогі. Калі ты пачнеш там неяк выварачвацца, то гэты кран з табой перавернецца. Таму там будзе просто спрашчоны паркур. Гэта не будзе той же самы Assassin's Creed. Все. Але ён будзе другі, гэта будзе другі досвед. Ён будзе не такі. Можа так, можа маеш рацыю. Нават две. Слухайте, што яшчэ з гулень выйшаў Stray, сімулятор коткі у кіберпанк сусвеце, які мы ўсе чакалі, і там можна мяў. А навошта? Так. Stray — гэта маё расчараванне гэтага года, таму што гульня праходзіцца за 4 гадзіны, і ты цалкам не пагружаешся. Усе загадкі, якія былі, іх разгадалі за, мне здаецца, за колькі? За 2 тыдні, за тыдзень, за 2. І, канешне, калі яна попала ў намінацыю як гульня года, у мяне было некалькі пытанняў да яе. Таму што Elden Ring, God of War і Stray. Horizon. Вось про Horizon мы ўвогуле ўсе забылі, таму што гэта не яго год быў. Forbidden West прайшоў цалкам міма, для мяне амаль што, таму што мне здаецца, што ёсць людзі, якія ў яго шмат часу пагулялі. Мне здаецца, не. Хтосьці, у цябе проста няма плойкаўскай кансолі. Слухай, я не бачу жоднага. Разумееш, калі ты просто выходзіць нейкая гульня, у цябе адразу там YouTube ёю запаўняецца, ты глядзіш там агляд на гэтую гульню, тое, а там ты бачыш адзін агляд ад якога-небудзь Логвінова, якому зноў занеслі грошы, ён такі 10 з 10. На кончыках пальцаў. Так, вось, і ты такі... Паглядзіш геймплей, паглядзіш гісторыю саму. Бо ў мне ёсць такая звычка, што я часта гляджу гульнявыя фільмы. Што такое гульнявыя фільмы? Гэта проста вырыска кат-сцэн з гульні, якая у парадку ідзе. Яно глядзіцца як цалкам кіно. Так. Просто як кіно на 12 гадзін. А тое, што паміж гэтымі кат-сцэнамі вы там лор праз гульню... там дадаюць часткі геймплея, геймплея, важна, што ёсць. Вось, і я паглядзеў па Horizon, і я такі, гэта так сумна, гэта так нецікава, я такі, не. Гэта не яго год. Stray, ён схапіў вельмі шмат хайпу за конт таго, што там котка. Для мяне, як не для гульца, гэта ўвогуле нейкі феномен. Выйшла гульня, дзе сімулятар кота на 6 гадзін.
і ўсе пра яго пісаюцца. Не, ну стрэй гаўно пагуляў 2 гадзіны, не магу адцягнуцца. Так. Что там можна гуляць, катом хадзіць? Па-першае, да, па-другое, там можна мяукаць па кнопкі. Возьміце кота з вуліцы, будзе вам такі стрэй на ўсё жыццё, на 11 гадоў як мінімум. Ну. Там можна запрыгнуць на стол і лапай скінуць якую-небудзь рэч з стола. Ну ладно, добра. Яшчэ там ёсць кіберпанк. Так, і гэта гульня цалкам у кіберпанк сусвеце. А так можна? Так. Ну, то бок у них там некія дагаворёнасці? Не у сусвеце. Як жанр кіберпанк. А там можна коткі кіберлапу зрабіць? Не. У яе ёсць робот, які ёй дапамагае, і гісторыя гэтага робота, яна, я не ведаю, расчыняецца праз 30 хвілін гульні. Ты разумееш, што гэты робот, прабачце спойлер, гэта і ёсць той чалавек, які создаў там нешта для таго, каб усіх ратаваць. Гэта гульня не бярэ свае прыгажосці якой-нибудь там? Не сказаць, што і там нейкі выключны графон і то бок, я ж кажу, расчараванне года для мяне. Мір геймераў непасцягальны. Слухай, ёсць сімулятор камня. Так. І ты просто ляжыш у лесу, мне здаецца, так? Так. Як ты твиттер. Памятаеш? Не, ёсць твиттер камень в лесу, які піша кожны дзень, сёння нічога не адбылося. Яму ўжо, напэўна, гадоў 13. Это ў якім-то фільме ў гэтым годзе было таксама пра камні. Усё і адразу. Не глядзелі. Не глядзелі ўсё адразу. Распавядай, давай. Я, дарэчы, не памятаю, ці он у гэтым годзе выйшаў, но, напэўна, у гэтым. Гэта лепшы фільм пра метасусветы, пра паралельныя рэальнасці. Нават Marvel за ўсе свае фільмы не зрабілі. Фільм пра... Я не памятаю, хто яго зрабіў, якая студія. Ён не ў сусвеце нейкім. Фільм пра тое, як жанчына, звычайная жанчына, кітаянка, пераехала з мужам, з сям'ёю, напэўна, ці то ў Амерыку, ці то кудысьці ў ангельскую страну. І яна там жыве, у іх там невялічкі бізнес, з мужам все не вельмі добра, дачка ўжо дарослая, праблемы з маткай, бацькі і дзеці. І ў якійсьці час у гэтай жанчыны здараецца нейкі такі прыступ, нават не прыступ, яе муж ператвараецца ў некага другого. Ну просто яна там была з мужам, потом хопа, муж такі стаў нейкім другим чалавекам, ну просто другая асобіна ў ім. І ён пачынае распавядаць, што ты насамрэч там супергераіня, ты там спасеш увесь сусвет, а я не твой муж, я твой муж другой рэальнасці, і ты павінен зрабіць то-то, то-то, то-то. І ўсё, і з гэтага моманту, гэта недзе на 12-15 хвіліне фільму, вся жыццё гэтай жанчыны змяняецца, таму што яна, аказваецца, што яна там у замесе межсусветным удзельнічае, таму што там з якога-то сусвету яе другая копія была. Карацей, выглядае як перадоз кракадзілам. Гэта вельмі якасны фільм пра тое, як можна працаваць з метасусветамі, з паралельнымі, не з метасусветамі, а з... Слухай, гэта вельмі падобна на сюжэт, адну з сюжэтных арак у Рыкі і Морці. Дарэчы, так, калі з'яўляецца две самары. Вельмі добры фільм, пры тым, што ён, гэта не Marvel, гэта не DC, гэта не папулярная франшыза, гэта нават не папулярная, не вельмі папулярная кампанія яго вырабляла. Гуляе ў гэтым фільме выдатная актрыса, яна гуляла ў Мандалорцы, калі вы памятаеце, у Мандалорцы і у Боба-Феце. Памятаеце, у Боба-Фета была спадарожніца, такая кітаянка баявая. Вось яна гуляе галоўную ролю ў гэтым фільме. Вельмі яркі фільм, вельмі яскравы, ён падобен по свайму настрою на Кінгсмана ў чымсьці нават. Карацей, спадабаўся, глядзіцца крута. Пасля яго такое адчуццё, што што я паглядзеў, але гэта было добра. Як табе Андар? Шкоўна. Ну давай, распавядай. Вельмі. Ну, я лічу, што гэта лепшы серыял у сусвеце зорных войн. Всё. Андар, Рог Ван быў лепшым фільмам пасля трылогіі. Так, я згодзін. І ён мне спадабаўся менавіта тым, што там нема хэпі-энду, і гэта цалкам скончаная гісторыя, так. Там нема, бляха-муха, летаючых лей у космосе. Там все лагічна. І серыял апынуўся точно такім жа. Ён працягнуў гэты настрой цалкам, ён па свайму сеттингу, па сваёй карцінке, відарысам, ён вельмі падобны да тых зоркавых войн, які мы бачылі. І там няма джедаяў. І я баяўся, што з-за таго, што там няма джедаяў, метахандры гэтых і магіі зоркавай будзе нецікава. Але там ёсць мінская бібліятэка. Так. Але адсутнасць джедайскай стужкі, з джедайскага сусвету, там, прысутнасці джедайскай, яна зрабіла гэты фільм яшчэ больш
таким прагным. Я офігеў. І ну і канешне яны яго рабілі ў 19 годзе гэты серыал. Пачалі кавідныя съёмкі яшчэ бачна. Кавідныя съёмкі. Ну нават даже кавідныя з'ёмкі я пра тое, што яны пачалі яго рабіць у 19 годзе, яны яго выкладалі ў 22-м, гэта выглядае як мануал по таму, як трэба зносіць імперыю. Як яны здагадаліся, я не ведаю, але гэты фільм выйшаў вельмі ўчасна. У той час, у які трэба было. Я паглядзеў 3 яго серыі і вось я не ведаў, ці глядзець мне далей, то вось зараз параю, я яго пагляджу далей. Ну вось я зараз пытаюсь прыгадаць, намагаюсь першае. Для мяне он не выглядаў як такі, што першыя 3 серыі цягнуцца, а потым экшн. Яны ўсе размеркаваныя. Але так напрыканцы ён пачынае прям раскачваецца крыху. Да бібліятэкі там ёсць момант, просто калі хто не ведае, гэта не спойлеры, яго ўжо ўсе ведалі. Імперцы жывуць у зданні, якое вельмі падобнае для нашай бібліятэкі. Гэта вельмі жартоўна, вельмі смешно, ну ведаеце. І вось да гэтага моманту гэта просто якасны фільм. А пасля гэтага моманту яны пачынаюць арку з тым, як з імперцам змагаюцца, і ты ў кожнай серыі ловіш: бляха, гэта ў нас было ў 20-м. Бляха, гэта зараз адбываецца. Просто. Як так? Ну, вельмі моцна. Ну і сеттинг, адчуванні. Там галоўны злодзей таксама з усамі? Не ведаю, у меня сябры кажуць, што Мандалорец все яшчэ лепш. Джадайская похань! Я лічу, што Рог Ван. Вельмі выдатна. На Рог Ван мне вельмі спадабаўся. Рог Ван свой момант. Я памятаю, як я сидзеў на з'ёмнай кватэры, без меблі, без усяго, з ноутбука глядзеў Рог Ван. У Рог Вана безысходнасць, як по-беларуску, ну хай будзе безысходнасць была, таму што все памерлі. І ў гэтым серыяле то же самае. Спойлер. Ну гэта адчуццё. Не спойлер, не ўсе памерлі, не трэба. Там ніхто ўвогуле не памірае. Гэта адрозніваецца ад Рог Ван. Но адчуванне беззыходнасці гэтай, яно кожную серыю. Галоўнага героя завуць Андор, ты за ім назіраеш, і ты яшчэ ведаеш, што ён памрэ ў Рог Ван, таму што гэта прыквел. І ты адчуваеш гэтую безвыходнасць героя. І ён нават пачынаецца з таго, што ў героя, ну там, не буду спойлерыць, але ён пачынаецца з такога бруднага выбару героя. І ты разумееш, што гэта не герой нават. Ну гэта не такі прям герой-герой. Гэта звычайны чалавек са сваім брудам, са сваімі праблемамі. Выдатна. Я ўсё. Скончыў. Малайчына. Ну, глядзі, яшчэ ў гэтым годзе у нас, канешне, калі сачыць за фільмамі, у нас выйшла новая «Матрыца». Лепш не выходзіла? Лепей, да, не выходзіла бы, потому што ты паглядзеў яе цалкам? Так. Я не вытрымаў, я выключыў. Хлопцы, гэта камедыя просто. Ну гэта не камедыя, мне падабаецца, як тыя, хто яе паглядзеў, ось гэты, я не ведаю, гэта вельмі дзіўныя фанаты «Матрыцы», калі яны гэта кажуць, але гэта сцёб над тым, што іх прымусілі зноў зрабіць новую «Матрыцу», гэта все карпорацыі, і ты сидзіш такі, не, яны просто... Ніхто не прымушаў зрабіць новую «Матрыцу», яны самі зрабілі новую «Матрыцу». І ты сидзіш такі, гэта просто лайно. Вы зараз про сестёр Вайчоўскіх. Ну, так. Захацелі грошы просто зрубіць, і ўсё. Адчуццях, але ностальгіі. Як грае Кіану Рывз, добра. Ну гэта Кіану Рывз. Я б не згадзіўся. Не згадзіўся? Я вельмі... У мяне ёсць адчуццё, што Кіану Рывз там зняўся таксама толькі за грошы. Таму што ён гуляў, прабачце, але ён гуляў Бабу-Ягу. Я ўвесь фільм чакаў, што зараз пачнецца Джон Вік. Зараз пачнецца Джон Вік. Ён там гуляў аднолькава. Вось гэта просто ўзялі Джона Віка і паставілі ў «Матрыцу». І я не разумею, чаму. Ну, я думаў, што іх звяжуць, таму што там жа было шмат СПГС наконт таго, што «Матрыца», Джон Вік, «Адзін сусвет». І я весь ім чакаў, таму што ён гуляў Джона Віка. Ну слухай, вельмі сумна будзе, калі Кіану Рывз ператворыцца ось у такога актора адной ролі. Ну, мне здаецца, з Кіану Рывзом гэта ўжо не спрацуе, ну, слухай, пасля Джона Віка... Так, але яго ёсць Константин. Константин, так. У яго шмат ролей, якія не падобныя. Просто так з «Матрыцай». Новая хваля у яго ёсць, якая таксама вельмі добрая. Ну, у яго ў цэлым вельмі хапае роляў, якія добрыя. Я вось не памятаю, як называўся фільм, але ён у гэтым фільме граў хлопца, які хварэе спідам. Не «Рэквіем па мечце». Не, там «Джаред Лето» быў. Ну, не памятаю. Ён там таксама, ён там сидзеў на таблетках і медленно паміраў. Гэта было там па сюжэту яшчэ да таго моманту, як зрабілі рэтравірусную тэрапію. Вось, і ён там просто медленно паміраў, і яго была дзяўчынка, якая ў яго закахалася. Не памятаю, як называецца фільм, але вельмі добрый.
Ну, у яго ёсць ролі добра. А ну, яго все сумныя крыху, канешне. Ну, ён сам вельмі сумны. Ты бачыў яго фотаздымкі самі. Ну, яго жыццё такое, насамрэч. Ну так, і само жыццё яго такое сабе. Але бляха, для матрыцы маглі. Хоць які-нибудь парык ему надзець, каб ён не выглядаў як Джон Вік. Ну, то так. А там просто не запарваліся. Все. Напэўна, здымкі былі просто ў адзін час, на такі акеану. Там тебе обед, пагналі ў матрыцы. Да снімешся крыху. Ну, добра. А Морфеус у той же адзежы з кравішчы выйдзе на з'ёмкі. А што зрабілі з Морфеусам? З Морфеусам. Ну, Морфеус ператварыўся. Мне нармалёў зайшоў Морфеус. Я не ведаю, мне кожны кадр новы нейкі касцюм ва ўсі цвета вясёлкі. Там же два у яго касцюма было, не? Не, там некалькіх. Жоўты і... Жоўты. Ну, там калі... Блакітны быў, калі не Блакітны быў. Слава Украіне. Героям слава. Там я бачыў, што людзі, якія ўпарваюцца, неяк растлумачвалі гэтыя касцюмы, што там нейкія розныя энвайрменты, але мне спадабалася графа, насамрэч, калі паказалі новы Зіон. Ось мне новы Зіон вельмі спадабаўся. Новы Зенон. Але гэта ўсё, што мне спадабалася. Новая пазіцыя, новы Зенон. Ох, все, Струкоў накідаюсь нам. Нас не ў новай Беларусі, не ў старай не прымуць. Што у нас яшчэ выйшла? Яшчэ выйшаў Аватар, канешне. Цудоўны Аватар. Калі вы глядзелі першы Аватар, то вы глядзелі і другі Аватар. Вось я вам што скажу. Я не хочу яго глядзець. Мне трэба, потому што трэба з табой яго абмеркаваць наконец-то. Але я... Гэта стары Аватар, гэта той ж самы Аватар, тая ж самая гісторыя. Просто новы выкладцы. Просто вось, ну, глядзі. Пра што быў першы Аватар? Прабач, а ты глядзеў? Так. У вельмі дрэннай якасці. У экранку глядзеў. Ось такую экранку. Так. Аватар. Ну так вось. Што адбываецца ў першай частцы? Прыязджае салдат, ідзе на эксперыменты, кладзецца, ідзе ў племя, звыкаецца з гэтым племенем, неяк там іх... гэтую культуру пасцігае, ўсё гэтае лайно адбываецца. Спойлер, прабачце, для тых, хто не глядзеў першы Аватар. Што адбываецца ў другім Аватары? Яны такія, за намі сочаць, нам небяспечна заставацца ў нашым племені. Што нам рабіць? Пойдам у іншае племя. Яны прыходзяць у іншае... Прасіць дапамогі. Не, просто пераехалі. Так, давай без спойлераў. Вось, пераехалі ў іншае племя, і што яны там робяць? Пасцігаюць культуру гэтага племя. Усё тое ж самае, што было ў першай частцы. Гэта лагічна. А што тут такога? Ну, яны просто перазнялі, гэта адзеркалілі. Чакай. У першай частцы яны закончылі тым, што накідалі гыкаў землянам. Накідалі не так... А ведаеш, што яны ў другой частцы зрабілі? Чакай, яны накідалі не так, як Дарт Вейдера. Не рабалі, прабачце, землю. Земляне засталіся. І там быў намёк на тое, што яны прыляцяць і дадуць яшчэ гыкаў. Ну... І ведаеш, што атрымалася ў другой частцы? Накідалі земляным гыкаў? Так. Ну, я ўжо не ведаю, навошта мне глядзець другі Аватар. Слухай, там казалі, што гэта пляцоўка для 3-го і 4-го фільма. Вось ты як лічыш? Там ёсць? Гэта, вось, калі вы не глядзелі першага Аватара, вы можете пачынаць глядзець другі, вы нічога не згубіце. А прэдысторыя там не распавядаецца? Гэта... Не. І нават не патрэбная? Яна там не патрэбна. Там ёсць... То бок тое, што персанаж галоўны, ён раней чалавекам быў, там гэта інфармацыя не патрэбная. І яно там праскальзуе тое, што вось, як незвычайна. Усё. Окей. Я чуў такія одгукі, што гэта фільм не пра сцэнары. Так, тыя, хто глядзелі першы Аватар, яны не расчаруюцца, але нічога новага не пабачаць. Ён прыгожы. Вось. Я ад усіх чуў, хто глядзеў на буйных экранах, што гэта проста атракцыён. Што кожны рух, кожная рыса, ты разумееш галавой, што гэта мульцік зняты там цалкам зроблены ў кампе, але ты верыш, што гэта нейкая другая раса, таму што гэта вельмі якасна. І кажу, што Джеймс Кэмерон зноўку падняў планку па графіцы, як ён тады з Аватарам зрабіў на новы ўзровень. Не, я б не сказаў тое, што ён падняў планку па графіцы, бо зараз у нас час, калі у нас ёсць гульні, якія выглядаюць... Ты экранку глядзеў, алё. То струк з ім. Вось. Ну, я б не сказаў, што там такое прям вау-вау. Ну так, там паказаны добры падводны свет. Вось. Калі ты зайдзеш в сабнаціку, паставіш які-небудзь на емот з ритрейсінгам, ты атрымаеш плюс-мінус тое ж самае. Сабнаўціка гэта другое. Сабнаўціка гэта гульня, у якой ёсць фізіка плавання.
А ў фільмах дагэтуль плаванне паказвалі, ну як, там здымалі людзей на кранах, якія не плавалі ў вадзе. А тут жа ён зрабіў цэлы басейн, у якім яны натуральна здымалі пад вадой. Усе галоўныя героі, нават Сігурні і Вывар, яны праходзілі курсы по таму, як доўга знаходзіцца пад вадой. Сігурні і Вывар да 6 мінут здымак знаходзілася пад вадой без дыхання, ну, без кісларода. Яны там па 6, па 5, па 7 мінут нават здымалі пад вадой без кіслародаў. І ім так падабаецца людзей тапіць? Ёсць фільм, недавно выйшаў фільм аб тым, як яны здымалі падводныя сцэны, гэта ўражвае. Гэта амаль што як чорная дзірка, якая была ў Інтэрстэлары. Ну, толькі там гэта з боку навукі, а гэта з кропкі гледжання, як рабіць падводныя сцэны. І графіку там здымаць. Там жа шмат праблемаў. Як пад вадой здымаць міміку, калі ў тебе, калі ты не ў вадзе, у тебе просто кропачкі. Калі ты ў вадзе, яны змываюцца, напрыклад. Ці да чаго пад вадой чапляцца камерам, там няма вех, таму што там все плавае, яны там засыпалі весь басейн шарикамі, каб на гэтыя шарики арыентавацца. Ці ўвогуле як камеры пад вадой выкарыстоўваць? Там камеры, бляха, па $1 мільёна. Як? Ну так, Джеймс Кэмерон, ён кожны раз просто давайте мне все ваши грошы, я вам тут зраблю зараз. Ну, але прыгожа. Так, калі ты не заганяешься по гэтаму, і калі ты просто глядаеш, то ты, ну, атрымаеш слова ад відарысаў, і ўсё. Гэта зразумела, тое, што ён выглядае прыгожа, гэта так. Тут ніякіх спрэчак быць не можа, бо гэта Джеймс Кэмерон. У яго кожны фільм выглядае прыгожа. Ну, нават калі браць той же самы стары «Титанік», ну, ён зараз добра глядзіцца. Ну вось, гэта, дарэчы, недасягальная штука. «Титанік» зараз добра глядзіцца, а першы «Аватар» зараз глядзіцца, ну, не добра. Тады ён глядзеўся вельмі, а зараз... Ну, глядзім. Я толькі не хачу, каб яны трэцюю частку праз 10 гадоў выпусцілі. Так слухай, мне здаецца, гэтая частка яна здымалась там за 2 гады. Мне таксама здаецца, што гэта як з кіберпанкам было, што яго анансавалі 8 год назад, а распрацоўвалі толькі 3 гады. Таму... Ну, грошы яны добра сабралі зараз, ужо яны трэці. Ужо ёсць мільярд. Ужо ёсць мільярд? Да, сёння 30 снежня, і на момант 30 снежня яны ўжо сабралі мільярды, а ім патрэбна, каб яны купіўся 2 мільярда. Таму, здаецца, мабыць, яны яго акупяць, але акупяць не толькі за конт кінотэатру, а калі ён выйдзе яшчэ ў хатніх пракат, тады ён дабярэ. Але з другога боку, я гляжу на гэтыя аватары, на ўсё гэта там, на здаравенныя бюджэты буйныя, і думаю, бляха, «Прыбыццё» здымалі за 50 мільёнаў. Так. Шыкоўны фільм з шыкоўным сюжэтам. Шыкоўнай графікай. Шыкоўнай графікай, шыкоўнымі акцёрамі. Куды яны бабкі піляць, бляха? На камеры па мільёну. Ну, напэўна. Слухайце, тут яшчэ Netflix і рэклама. Таму што ў Netflixе з'явіліся ўсё ж такі тарыфныя планы з рэкламай. Не везде. Зараз яны ёсць у Індыі. Што лічыце? Ці будзеце карыстацца? Увогуле, у вас есть подписка на Netflix зараз? Нема. Потому что я свою подписку скасаваў, і я не карыстаю зараз Netflixом, і я ад гэтага не страдаю. Толькі калі выйдзе 3-й сезон палавого выхоўвання, тады ці сексуальная адукацыя, як яго правільна? Сексуальнае выхаванне, нормально. Ну, добра, сексуальное выхаванне. Схаванне. Не ведаю. Ну, зараз на Netflixе, выключана для мяне, там не так шмат добрых серыялаў выходзіць, каб набываць подпіску. Што я гляжу з Netflixа? Вельмі дзіўныя справы. Раз у год. Раз у год. То калі яны выходзяць, мне здаецца... Ну, Wednesday выйшаў вельмі шмат хайпа праз Wednesday. Wednesday я нават не глядзеў, бо ён мяне... Мне таксама не чапляе. Ён не тое, што мяне не чапляе. Ён калі выйшаў, ён мяне ўжо... Мне брыдка ад яго было, бо ён везде. Я не ведаў, як апісаць Wednesday, і сёння твіт прачытаў. Там пісалі, што Wednesday гэта... Менавіта гераіня галоўная. Гэта сумесь Гаррі Поттера і Герміёны Грэйнджер, такі фак є. То так. Самі онлайн-паляцоўкі медленно трансфармуюцца просто ў тэлебачанні. Мне здаецца, што мы прыйдзем к таму, што ў нас зноў з'явіцца вось гэта... Крама на дыване? Не, рэклама якіх-небудзь. Крама на канапе, чаму не? Ад Netflix, вельмі якасна, з добрым графлом, але крама на канапе. І там будуць, ведаеш, гэтыя фігуркі розных герояў серыялаў іх. І з дастаўкай праз Амазон, які не працуе ні ў Беларусі. Ну, то так. Ідзе, такі фак. Дзякуй. Дзякуй, паелі. Я калісьці на Netflix падпісаўся, калі выйшла інтэрактыўная серыя «Чорнага люстэрка».
Ой, так, яшчэ чорная люстэрка. Я дагэтуль Netflixам не цікавіўся, піратства, ну, у нас заўсёды было. А тут інтэрактыўная серія была цікава. Я падпісаўся, і з тых пор я быў падпісаны. І да сіх я падпісаны. Таму... Колькі ты ім грошай ўжо занёс за тое, што ты іх не глядзіш? У мяне family аккаунт шмат. Але фільмы я гляджу не на Netflix, я гляджу іх на пірацкай пляцоўцы, на агрэгатары, на кінапабе. Кінапаб. І тое самае, што во кіно. Так. І плачу я Netflixу, і каму я яшчэ плачу? Amazon Prime і, напэўна, гэтым... YouTube Premium. Ну так, YouTube Premium. Толькі з-за таго, што, каб маё сумленне было чыстым, я плачу гэтыя грошы. То бок я гляджу ўсё на агрэгатары. Бескаштоўна, бясплатна, і такі грошы я вам занесу. А кінапабу ты плаціш? Што-небудзь? Канешне, ну там невялікія грошы. Это у бок таго, што дзейсна насамрэч на гэтых пляцоўках мала таго, за што можна плаціць. Раней на Netflix яшчэ былі недрэнныя стужкі такія аматарскія, калі, ну, вы ведаеце, яны ж выпускаюць яшчэ фільмы, але зараз гэтыя фільмы ўвогуле ў нейкае лайно ператварыліся. Цікава, што Netflix да сіх працуе па сваёй першай мадэлі распаўсюджання. То бок, ну, дискі. Дискі? Сур'ёзна? Так, яны у США, яны да сіх, у іх ёсць функцыя, тое, што ты заходзіш на іх старонку, замаўляеш сабе диск, яны табе прысылаюць диск, ты яго глядзіш, і потым кладзеш яго у той же канверт і кладзеш абратна сабе у паштовую скрынку. Яны адпраўляюць яго абратна ў Netflix. А калі ты яго запсаваў? Ну, тады штраф. Зразумела. Дарэчы, ўсё і адразу, наколькі я памятаю, на Netflixе выйшлі ў гэтым годзе. Але везде і адразу. Не пераблытайце, бо я загугліў ўсё і адразу, гэта расійскі фільм. Вось, ну гэта адзіная стужка, якую я магу згадаць за гэты год у Netflix. Дневная змена. Пра што там? Таксама Netflix пра вампіраў. Там ёсць Snoop Dogg з мініганам, што табе яшчэ патрэбна? Я не глядзеў. Ну вось. Баевічок. Фільм. Так. Нармалёвы. Так. Трэба глянуць. YouTube 10 реклам. YouTube пачаў эксперыментаваць у гэтым годзе за рэкламамі. Так, ён проста ўсіх перасаджвае на YouTube Premium. Ну то так, таму што мне здаецца, што я зараз карыстаюся праз Xbox на кансолі YouTube, і у мяне зляцела падпіска, таму што ён чамусьці не хоча хаваць мою літоўскую карту. І там рэальна некае вар'яцтва за рэкламай. Я апошнія 1,5 гады сидзеў з YouTube Premium, і калі я апыніўся проста у асяроддзе знову з гэтым рэкламным, па-першае, у цябе 2 абавязковых рэкламы перад ролікам, потым пасярэдзіне роліка мінімум 2 абавязковых рэкламы, і яшчэ напрыканцы яшчэ адзін. То 5 рэклам за адзін ролік. Яны не абавязковыя, трэба сказаць, іх выстаўляюць ці аўтары. Аўтары могуць выставіць, напрыклад, карацей, YouTube у гэтым годзе ці у канцы папярэдняга увёў правіла, што у роліках, у якіх няма рэкламы, аўтар можа сам не выставіць рэкламу, калі яго манетызацыя вырублена, а ён рэкламу не ўстаўляе. Ці калі канал без манетызацыі, там ролікі мільёны набіраюць. Раней у гэтыя ролікі рэклама ніяк не трапляла. Зараз YouTube зрабіў так, што ён сказаў, што мы ў гэтай ролікі, калі там аўтары самі не ставяць месца, мы будзем самі ставіць рэкламу. І гэта праблема, таму што YouTube аўтаматычна выставляе рэкламу каждыя 5-10 хвілін. Ну, і гэта мувітон. Ну, гэта піпец. Гэта не значыць, што ты будзеш бачыць рэкламу каждыя 10 хвілін, але гэта значыць, што ў роліку будзе каждыя 5-10 хвілін плейсхолдер для рэкламы. А ў які плейсхолдер рэкламу паставіць, ці ў кожны, ці праз адзін, гэта ўжо YouTube алгарытмы вырашаюць. І таму зараз дабрачынныя, добрасумленныя аўтары, яны просто самі ўстаўляюць гэтыя месцы, там праз паўгадзіны, праз 15 хвілін, хто як рашае. Калі ты не хочаш цалкам рэкламу у сваім роліку, то ты просто ў канцы ставіш адзін плейсхолдер, і там з'яўляецца рэклама. Ці залежыць, ну, неяк YouTube будзе на цябе скаржыцца, калі ты ўстаўляеш канцы рэкламу, а яе ніхто не глядзіць? Не. YouTube да халеры у гэтым плане. Плюс яны ж зышлі зараз з расійскага рынку, з беларускага рынку, таму для нас, для расійскамоўных аўтараў і беларускамоўных у тым ліку, пра украінамоўных не ведаю, нам увогуле да дупы гэтая манетызацыя з рэкламы. Яна і раней была невялічкая ў параўнанні з тым, што рэкламадацелі прыносілі за натыўныя інтэграцыі ці проста за інтэграцыі. А зараз она ўвогуле стала. Там IT-барада 3000, 300 тысяч канал прыносіць на манетызацыі зараз $120 у месяц. Інсайды пад'ехалі. Это на 200 тысяч праглядаў у месяц мінімум. Раней было 1,5 косаря, 2 косаря баксаў. Таму гэта ўсё ў дупу. Але што яны ўводзяць длінную рэкламу, гэта для аўтараў прям red flag.
павінен быць, таму што калі шчыра кажучы, YouTube не дазваляе па сваім правілам рабіць інтэграцыі. Ты можаш рабіць рекламу толькі праз рэкламныя вось гэтыя плейсхолдеры YouTube, а там рабіць як робяць буйныя каналы, там Мікіта Мелказёраў, ведаеш, як я раблю, калі да мяне прыходзіць хтосьці, я распавядаю пра іх услугу у ролик і ўстаўляю гэта ў ролик. Так рабіць нельга, але YouTube гэта ніколі не адсочваў вельмі моцна. І ўсе рабілі. Гэта складана адсачыць, гэта трэба ўсё праглядаць. І гэтымі дліннымі плейсхолдерамі яны, можа, нават робяць стейтмент аб тым, што мы ў будучыні пачнем праглядаць ваш контент, каб вы не рабілі інтэграцыі свае доўгія, а рабілі іх вось пра гэтыя длінныя плейсхолдеры. І можа стацца так, што тады ўвогуле весь рекламны рынок загнецца нахер. Таму што ўвесь заробатак ён заўсёды ішоў з гэтых буйных інтэграцый. Мне падабаецца, як рэкламу робіць Утопія шоу. Я не ведаю як. Ён робіць рэкламу ў самым канцы. То бок у яго замаўляюць рэкламу, ты глядзіш увесь відос там на 40 хвілін, на гадзіну, у цябе жоднай рэкламы. І ў самым канцы, калі ён уже з табой прашчаецца, ён стаўляе рэкламу. Ну не кожны так можа рабіць, у топы вельмі канцэнтраваны контент. Ён робіць такі каля-навуковы контент у стілі манументарі, у стілі наратыўных падкастаў толькі ў Ютубе. Таму ты глядзіш до конца, калі ты ўжо заліп, ты глядзіш до конца. На IT-баразе я так не зраблю. Я там інтэрв'ю 4 гадзіны, там яго даглядзіць, ну мала хто. Тым больш людзі карыстаюцца тайм-кодамі. Так. Вось, ну, паглядзім, што будзе. Але вось ты яшчэ лёг кажаш, што з прэміума перайшоў на... Ну, я не сам перайшоў, таму што он просто перастаў жраць мою карту, і мне вось гэта не падабаецца. У меня ў які-то момент на IT-барадзе у меня прэміум ужо даволі даўно, а там 1,5 года таму я пачаў весці каналы па працы, а калі ты пераключаешься паміж аккаунтамі, у цябе не шарыцца твой прэміум. Так. І вось калі я пачаў працаваць там з каналам, з цёмным лёсам, асабліва шмат праважу на цёмным лёсе часу, я там падпісаны на ўсіх беларускіх блогераў, калі я пачынаю глядзець беларускі контент на цёмным лёсе, гэта просто застрэліцца пасля прэміума. Гэта рекламы паўсюль. І больш за ўсё я не люблю тых аўтараў, якія ставяць рекламы без магчымасці пропуску. Я ўвогуле не ведаю, навошта я придумалі. Ведаеце, якія трэба глядзець хвіліну. Там няма гэтага счётчыка 3-секунднага, каб прапусціць такі, да ну нахер, хоць ты прэміум пакупай на гэты аккаунт. Не, калі карыстаешся з кампа, заўсёды можна паставіць адблок і не страдаць, таму што адблок чысціць гэтую ўсё. Ну, гэта біч аўтараў, асабліва айцішных. У нас у палавіны нашай аўдыторыі адблокі стаяць, і з-за гэтага мы там палавіну манетызацыю не зарабляем. Таму з сумленнай пазіцыі я адблок не ставлю. Яго можна паставіць, але выключыць на Ютубе. Ну так, для звычайнага карыстальніка можна, канешне. Ну, усе гэтыя тэндэнцыі кажуць аб чым? Кажуць аб тым, што няма грошай у гэтых пляцовках. А як-небудзь аўтар зарабляе на тым, што вось я з YouTube прэміум, напрыклад, цябе гляджу. Цябе даецца нейкая. У нас ідзе 3 крыніцы зараблення денег праз YouTube грошай. Першая — это манетызацыя праз паказу вот гэтых рэкламак. Это звычайная манетызацыя. Другая — гэта перачысленне ад карыстачоў, якіх YouTube прэміум. Потому што яны не праглядаюць рекламу, і ад іх капае другая па другім алгарытмам грошы. І калі параўноўваць, то з YouTube прэміум карыстачоў грошы капае больш, чым з рекламы. Калі б іх было і тых 50%, то з тых з прэміумных капала б, напэўна, ну, шмат болей. Там на десяткі адсоткаў. І трэці заробатак — гэта спонсарства, гэта супер дзякуй, такая ёсць функцыя, гэта усялякія там данаты ў чатах. Ён звычайна там таксама невялікі, але залежыць ад таго, ці ты стрыміш, ці ты не стрыміш. Неяк так. Трэба пачынаць. Трэба пачынаць стрыміць. Ну, вось у 2023 і пачнем. Так, пачнем. Калі-небудзь. Калі ўжо атрымліваецца паслязаўтра, так? Все, чакаем паслязаўтра стрым. Адразу. Ну, здаецца, мы пачнем з гулень якіх-небудзь. Take-Two. Take-Two і Take-Two. Так. Take-Two? Гэта не Taken, так? Не. Гэта прыгодная гульня. Ладно. А Taken яшчэ ёсць, так? Так. Конечно, я сабе вельмі добра адчуваю. Гэта, ну, калі не галоўны файтинг, то гэта топ-2 галоўны файтинг пасля Mortal Kombat, так. Разумел. Таму што там і чэмпіянаце па ім робяцца, і там вельмі жывы онлайн, і вельмі шмат фанатаў такімі. Таму, да. Неяк так. Неяк так, што, трэба сканчаць, мне здаецца. Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Лёха, вялікі дзякуй, што прыехаў да нас у Вільню. Вам дзякуй за тое, што паклікалі, і дзякуй за той контент, які мы з вами тут запісалі.
Хотим нагадать, что у нас яшчэ таксама ёсць цудоўны тэлеграм-канал. Вы можете нам заставить свои падабайкі на падкаст-пляцоўках, где вы нас слухаеце. Гэта может быть, напрыклад, Spotify, Яндекс.Музыка ці Яндекс.Музыка. Трэба зайсці з Яндекс.Музыкі калі-небудзь. І вось, можете таксама заставіць нам каментар на Apple подкастах, таму што мы яго можам прачытаць у прамым этэры ці на запісы. Вось. Таксама яшчэ не забывайце аб тым, што у цудоўным Мастадонце ёсць наш сервер. Наш. Не наш. Не наш. Ваши профили. Так, наши профили. На ягоным сервере. На ягоным сервере. І он нас трымае. Пацаца. Сканчаем. Да пабачэння. Да пабачэння. Пакуль.